Ну і тоді Павел, ну, я думаю, що ти сам позначиш тему, рамки нашого обміркування сьогоднішнього. Дякую, Андрій. Ну, я так само сподіваюся, що принаймні гэтай кветкі трошки атмасферу нашу зробить більш утульнай, чым можа яна чакалася напярэдадні гэтага мерапрыемства. Я насамрэч не ведаю, што у нас сёння адбудзецца, бо той вузел сацыяльных, камунальных, змястоўных і іншых пытанняў, якія ў нас зляпіліся ў камунікацыі перад семінарам, мне не дазваляюць рабіць дакладны прагноз. Магчыма, все, што я сёння буду прамаўляць, нягледзячы на ўсе мае рэзоны, будзе ігнаравацца, просто таму што такая будзе установка, а можа, наадварот, стаміўшыся ад нейкіх эмоцый і высвятленняў стасункаў, мы, наадварот, зоймем канструктыўную пазіцыю і будзем выключна разважаць паводле таго, што прапануецца і якім гэта чынам можа дапамагчы развівацца далей летучаму універсітэту. Я хочу адразу акрэсліць, што тэма не змянялася, як мы яе заявілі на выходных. Гэта пра пытанне універсітэцкага семінара, яго фармата і пэўныя прапановы тых перспектыўных, на мой погляд, накірункаў дзейнасці для гэтага семінара, якімі, мне падаецца, яму варта было заняцца у гэтым сезоне, бягучым, і вось, магчыма, да канца наступнага сезона. Але перад тым, як я бы пачаў, уласна, асноўную частку майго выступу, я хацеў бы таксама зрабіць пару заўваг, які так ці інакш все адно паўстануць, і лепш я зраблю гэта сам, чым пасля буду адказваць на гэта ў нейкіх пытаннях ці рэпліках. Ну, па-першае, калі я дазваляю сабе нейкія крытычныя выказванні пра летучы універсітэт, нейкія параўнанні ці эпітэты, звязаныя з ягонай дзейнасцю, гэта перадусім не ёсць маё жаданне нейкім чынам сказаць, што тут усё кепска, ці сказаць, што гэты праект мне цалкам не задавальняе. Наадварот, менавіта таму, што я ведаю, што гэта адно з лепшых месцаў, якія ёсць у Беларусі, якія я так ці інакш спрычыніўся да таго, што яно ёсць такім, мне сапраўды не ўсё роўна, якім яно будзе наступным. І таму вся моя крытыка гэта звычайна не вонкавая крытыка, гэта крытыка нутраная. Гэта крытыка, якую я адрасую тым ліку сабе. І калі я нават бываю трохі рэзкім, можа не такім рэзкім, як бывае часам Владзімир, але ўсё адно досыць рэзкім, гэта рэзкасць звязана менавіта з трывогай за будучыню таго, што ёсць у нас сёння, і, ну, скажем так, насцярожаным стаўленнем да тых працэсаў, якія ў нас часам адбываюцца. Гэта як бы першая заўвага, каб не падалося ўражанне, што я лічу, што ў нас усё кепска і ўсё далей тым горай. Па-другое, што мне таксама давялося сутыкнуцца ў розных камунікацыях, гаворка зусім не ідзе ні пра якую там рэвалюцыю ці пра нейкі спосаб перадзелу ўлады, які б мне хацелася б зрабіць вакол летучага універсітэту. У меня зусім няма імкнення скідаць кагосьці з пасадаў, скідаць існуючых нашых адміністратараў, менеджераў і казаць, што вось я ведаю лепшых адміністратараў, хто бы лепш кіраваў летучым, ці сам сабе такім бы лічыў. Пытанне зусім для мяне не ў гэтым. Пытанне в тым, што якім бы не быў добрым адміністратарам, якім бы добрым чалавекам ён не быў, якім бы ён не быў класным спецыялістам,
Все адно, паколькі ён вымушаны знаходзіцца ў гэтай пазіцыі і знаходзіцца ў ёй досыць апрачона, калі большасць з нас не робяць высілкаў для таго, каб стаць тым самым знакавым іншым для гэтага самого адміністратара, ён рана ці позна патрапляе ў адміністрацыйную пастку. Пастку прыняцця рашэнняў, калі ты мусіш арыентавацца толькі на сабе і на нейкія свае меркаванні, якія, скажем так, не заўжды могуць быць трапнымі, нават калі ты чалавек вялікага розуму. І калі нават ты можаш параіцца з нейкімі бліжэйшымі калегамі, гэта ўсё адно не той досвед, бо калегі, да якіх ты звяртаешся, звычайна найбольш блізкія тебе людзі, з якімі ты і так збольшага падзяляеш тыя ж самыя погляды. І ў гэтым сэнсе для мяне гэта справа не проста падзелу ўлады і таго, што нам трэба нейкі новы лідар ці нейкая новая партыя ці плынь у лятучым універсітэце. Гэта пытанне таго, што, як мне падаецца, у нас у параўнанні з усімі іншымі беларускімі навучальнымі установамі, якія па старынцы называюцца універсітэтамі, ёсць адно добрае, прынамсі, заўжды было адно добрае адрозненне. Гэта тое, што мы заўжды заходзілі з таго, што акадэмічнай супольнасці, тым, хто з'яўляецца ядром гэтага універсітэта, неабыякава, не ўсё роўна да тых працэсаў, якія адбываюцца ў універсітэце. Што гэтыя людзі, яны гатовыя не скінуць усе абавязкі па прыняццю рашэнняў, абмеркаванню гэтых рашэнняў на плечы адміністратараў, менеджераў, якія здабываюць рэсурсы, якія павінны планаваць нешта і указваць, каму што рабіць. А сапраўды большую частку гэтага могуць рабіць як свой добраахвотны ўнёсак у агульную справу, агульны праект для таго, каб гэта было, скажем так, на карысць усім нам. Я пры гэтым не хочу прысароміць людзей, якія прыходзяць у лятучы універсітэт проста дзеля нейкіх сваіх інтарэсаў, цікавасцяў ці дзеля таго, што ім проста цікава рэалізаваць нейкія свае праекты. Гэта іх права, і нават за гэта можна кагосьці асудзіць. Проста калі гэта зробіцца агульнай пазіцыяй, то тады гэта можа прывесці да таго, што нам сапраўды будзе ўсё роўна, што адбываецца з гэтым праектам, ці будзе ён існаваць, ці не будзе ў наступным. І па вялікім рахунку такая пазіцыя можа прывесці да таго, што гэтае класнае месца, як некаторыя людзі даводзілі гэта вельмі апантана, яно можа проста знікнуць, таму што нам было ў нейкім этапе абыякава, а тыя, хто ўвесь час гэта рабілі, яны гэта па тым ці іншым прычынам не змогуць далей рабіць, ці не захочуць гэта рабіць. І менавіта з гэтай нагоды я і хацеў, власна, збіраць універсітэцкі семінар як зварот да той спачатковай формы семінара, якую мы калісьці планавалі. Цяпер, власна, я перайду да таго, што стварае асноўны змест на ёй прамовы. Пункт першы. Чаму я крытыкую існуючы фармат універсітэцкага семінару, які быў створаны, запланаваны на пачатку гэтага семестру і атрымаў назву АРКА, абрэвіатура АРКА, як сваё азначэнне. Можа падацца, што мне там не падабаецца змест, ці тое узровень удзельнікаў, ці ўзровень дыскусіі, якія там адбываюцца. Насамрэч не тое, не тое, не тое. Я не могу сказаць, што сам па сабе такі фармат тэарэтычнага абмеркавання дыскусіі, якая закранала вострыя пытанні сучаснасці, пытанні, якія
так ці інакш паўстаюць перад супольнасцю людзей, перад універсітэтам як часткай гэтай вялікай супольнасці, яны не вартыя абмеркавання. Гэта ўсё сапраўды слушна і варта, але, на мой погляд, вся гэта слушнасць і вартасць прыдатная, але на сваім месцы. То бок, наогул універсітэту відавочна можа быць патрэбны такі фармат. Фармат, які досыць цікавы і для інтэлектуалаў заўжды плённы. Але такіх фарматаў існуе у нас так ці інакш у розных варыяцыях. Гэта там і той жа клуб дылетантаў Бабровіча, ці, напрыклад, тое, што мы там часам робім на філасофскай прасторы, якая так ці інакш звязана з летучым універсітэтам. А вось чым я бачу неадпаведнасць гэтага формату універсітэцкага семінара. Мне падаецца, што мы, калі планавалі калісьці, што павінна быць такое спецыяльнае месца ва ўніверсітэце, як такі цэнтр кіравання палётамі, цэнтр камунікацыі, збірання агульнага досведу, гэта месца павінна быць перадусім месцам, дзе мы займаемся абмеркаваннем перадусім пытанняў развіцця самога лятучага універсітэта. Тых пытанняў, якія альбо з'яўляюцца для яго найбольш актуальнымі, вострымі з пункту гледжання канечнай рэалізацыі тут і зараз, альбо пытаннямі, якія ставяць перад ім нейкія такія стратэгічныя мэты і задачы на, ізноў-такі, нейкую бліжэйшую аглядальную перспектыву. І ў гэтым сэнсе мне падаецца, што фармат гэтага тэарэтычнага семінару Аркі, ён хутчэй задае вельмі такую аддаленую і адцягненую перспектыву. Я б зараз таксама мог на каленцы, што называецца, назваць яшчэ там з дзесяткі тэмаў, ізноў-такі вельмі актуальных, вельмі вострых, які б мы маглі б абмяркоўваць таксама ў межах гэтага семінару, які, канешне, б нейкім чынам датычылі летучага універсітэта, бо ўсё нас датычыць. Але яны, на мой погляд, все адно б ніяк не заўшлі б нас, наш праект, у нейкім наступным пакрочанні наперад, бо гэта хутчэй такое абмеркаванне, як накіданне проста нейкіх магчымасцяў на будучыню, накіданне нейкіх арыенціраў, але не больш за тое. А універсітэцкі семінар, і гэта ўжо як бы другая частка, другі момант таго, што я хочу сказаць. Універсітэцкі семінар павінен менавіта займацца тымі рэчамі, якія могуць мець найбольш істотнае і практычнае, перадусім, вымярэнне, пераход на дзейнасны план, тое, што так ці інакш адказвае на пытанні і выклікі, якія стаяць перад лятучым тут і зараз, і якія могуць кранаць нейкую яго бліжэйшую перспектыву развіцця і даваць яму нейкі штуршок, не заставацца на месцы, а ўсё ж такі рушыць далей. І ў гэтым сэнсе, ведаеце, што мне больш за ўсё засмуціла у існаванні фармата Аркі як універсітэцкага семінара. Гэта тое, што мы, як мне падалося, зрабілі такую свядомую фальсіфікацыю ці падмену. Калі б мы нават проста сказалі, што не атрымліваецца у нас зараз пакуль, няма ў нас ці тэмаў, ці то імпэту займацца універсітэцкім семінарам, сказалі, не будзе у нас у гэтым сезоне універсітэцкага семінару, гэта б вісела для нас проста такой вось галочкой, напамінам про тое, што мы нешта не дарабляем, штосьці у нас ёсць такое, пра што мы мусім дбаць, але не дбаем. Калі ж мы замест гэтага ствараем фармат, які спрабуе замясціць тое, што нам патрэбна, але гэтага не робіць, ці робіць зусім не тое, што мусіла б рабіць у гэтым фармаце, мы займаемся нейкім кшталтам самападману і фактычна
заспокойваем свое сумление, кажем, что ну, у нас же идея, университетский семинар, у нас все нормально. І няма чаго пра гэта думаць і клапаціцца. І я вось, калі раблю апошнія назіранні за тым, што ў нас як праходзіць працэсы, я бачу, што мяне трошки засмучае, што, можа быць, трошки абумовіла тую рыторыку, з якой я пачынаў сваю гэтую першую прамову. Я бачу, што мы трохі, ну, большасць, скажем, з нас, трохі звыкліся з вось гэтымі аўтанізаванымі практыкамі. Мы фактычна прызвычаіліся да тых фарматаў, да тых схемаў дзейнасці, якія ў нас ужо ёсць, і не чакаем ад іх нічога для сабе, ну, нейкіх выклікаў для сабе. Мы згаджаемся з тым, што вось на гэта у нас ёсць рэсурсы, ну добра будзем праводзіць там. На тое няма, ну значыць не будзем праводзіць. І вось такое пэўнае, ну, не тое, каб зусім расчараванне, але вось некая такая абыякавасць да фармату вось для мяне стала таксама яшчэ адной кропкай, чаму я палічыў, што нам трэба займацца узнаўленнем універсітэцкага семінара ў ягонай спачатковай вось гэтай ідэальнай функцыі. Функцыі пункту зборкі агульнай рэфлексіі калегіума, пункту абмеркавання найбольш вострых пытанняў і пункту, дзе могуць прымацца нейкія рашэнні, ад якіх будзе залежаць, ну, наступныя нашы крокі, наступная дзейнасць лятучага універсітэту. Спадзяюся, гэтая думка зразумелая. І натуральна, што я б сказаў, калі я не буду пераканаўчы, калі мне там не давядзецца пераканаць вас у тым, што, скажам, тыя фарматы дзейнасці, якія я бачу перспектыўнымі, насамрэч з'яўляюцца перспектыўнымі, то, як найменей, я б хацеў настойваць на адным, што калі нават у нас не будзе атрымлівацца рабіць змястоўны універсітэцкі семінар, то хаця б давайце не рабіць выгляд, што у нас ёсць універсітэцкі семінар, давайте гэта проста тады падвесім як пытанне. Гэта вось другі момант, на які б я хацеў звярнуць увагу. Трэцяя частка таго, што я хацеў бы прамовіць, гэта якраз абмеркаванне тых стратэгічных напрамкаў, вакол якіх можа, а можа нават і мусіць, на мой погляд, разгортвацца дзейнасць універсітэцкага семінара. Пры гэтым я разумею, што некаторыя гэтыя стратэгічныя пункты, яны настолькі самі па сабе комплексныя, складаныя, што тут наўрад ці можна, скажем, чакаць, што менавіта сам па сабе фармат семінару універсітэцкага можа яго вырашыць. І таму я мяркую, што для некаторых гэтых формаў могуць спатрэбіцца спецыяльныя праектныя групы, то бок групы людзей, якія адмыслова будуць збірацца там са сваім графікам, да, сустрэч, і больш такой шчыльнай камунікацыі і больш практычна абмяркоўваць гэтыя пытанні, выпрацоўваць нейкія схемы і канцэпты, якія могуць выносіцца далей. А пазней ужо плён сваёй працы, там прамежкавы плён і нейкі, можа, выніковы плён прадстаўляць ужо на універсітэцкім семінары, дзе б гэта магло агульна абмяркоўвацца і ці зацвярджацца, ці удасканальвацца, адпраўляцца на нейкае удасканаленне і гэтак далей. То бок, калі я зараз буду казаць пра гэтыя напрамкі, магчымыя напрамкі дзейнасці, я маю на ўвазе, што гэта можа быць не абавязкова выключна універсітэцкі фармат, гэта можа быць скамбінаваны фармат, то бок фармат праектнай групы плюс вынясенне, перыядычнае вынясенне гэтых напрацовак на абмеркаванне універсітэцкага семінару. Я зараз буду называць іх у парадку з'яўлення для мяне, пакуль нават не акцэнтуючы, што для мяне больш значнае, што менш значнае ў плане рэалізацыі. А пазней трошки так
паспрабую выбудаваць такую суб'ектыўную іерархію, як мне падаецца, чым варта займацца ў першую чаргу, чым можна заняцца ў другую чаргу. Можа быць, гэта там пасля дыскусіі мы цалкам перавернем. Таксама я не выключаю, што, магчыма, я не заўважыў нейкія ізноў-такі істотныя напрамкі для агульнай дзейнасці. І таксама буду вельмі удзячны, калі нехта іх там прапануе, скажа, там, хаця б трошкі акрэсліць, і гэта будзе таксама вялікім плёнам для ўсёй гэтай справы. На сённяшні дзень я бачу, я пра гэта ўжо пісаў, але яшчэ раз нагадаю, я бачу 4 такіх перспектыўныя напрамкі для магчымага прадумвання пэўнай канцэптуальнай дзейнасці і прыняцця рашэнняў, якія б, на мой погляд, істотна зрушылі праграму лятучага універсітэта ў параўнанні з тым, чым яна з'яўляецца на сённяшні дзень. Першы напрамак, я кажу ізноў-такі памеры ўзнікнення для мяне гэтых пытанняў і чаму я іх выносіў. Першым такім напрамкам для мяне з'яўляецца пытанне фінансавай устойлівасці. Фінансавая устойлівасць лятучага універсітэта, я пра гэта ўжо казаў калісьці на першым семінары гэтага сезона, можа быць трохі сумбурна, бо тады так атрымалася, што не змог гэта выказаць больш паслядоўна. Асноўная мая рацыя ў тым, што мы не можам кіравацца той традыцыйнай схемай фінансавання лятучага, якой мы звычайна карысталіся, паколькі, я ўжо казаў, на мой погляд, збольшага апора выключна на нейкія рэсурсы вонкавай падтрымкі, грантавыя рэсурсы, яны нас так ці інакш трымаюць у пэўным ланцугу, пэўнай, скажем так, неабходнасці ўвесь час кіравацца дакладна вызначаным бюджэтам нашай дзейнасці. І гэта часта нам не дазваляе мець такія актыўнасці, якія б мы і хацелі правіць, але проста вымушаны, што называецца, змагацца за існаванне. В гэтым сэнсе для мяне такое фінансаванне дзесьці падобнае на жыццё на дзяржаўную дапамогу па беспрацоўю. І памерці немагчыма, і... Магчыма. Ты не знаешь, сколько. Чего померці? Магчыма, добра. Значит, у нас такая больш лепшая дапамога, чым у нашай дзяржаве прапануе сваім беспрацоўным. Адпаведна, я разумею, што гэтая дзейнасць, гэтае пытанне няпроста. Мы іх ужо не першы год спрабуем неяк развязаць, вырашыць у той ці іншы бок. Але увесь гэты час, як мне падаецца, акрамя агульнага разумення таго, што так, трэба неяк гэта рашаць, мы неяк все адно да праектнай працы не даходзілі. І мне ўжо падаецца, што гэта ўжо час, калі няма больш калі цягнуць, што трэба ладзіць сапраўды вось гэтую праектную групу, якая будзе гэтым займацца. І ёсць пэўныя ідэі, якія мы ўжо пачынаем крэатывіць, што называецца, па-рознаму шукаць крыніцы фінансавання. Як мы разрабілі, напрыклад, з нашымі летнікамі, перавёўшы іх на цалкам валантэрскі фармат, і аказалася, што можна і так праводзіць, скажам, гэтае мерапрыемства. Альбо як мы здолелі, напрыклад, у гэтым сезоне выкарыстаць краўдфандынгавую платформу дзеля таго, каб зрабіць таксама нейкі праект, які быў звязаны з дзейнасцю лятучага. То бок, нейкія магчымасці ўзнікаюць, паўстаюць, іх трэба абмяркоўваць. Штосьці... Якасці, можа, каб лепш зразумець праблему. Все ж таки, гэта праблема у аб'ёмах фінансавання, тому што яны недастатковыя. Ці там, не ведаю, складанасці, ці там звязанасці гэтага фінансавання на якуюсьці там канкрэтную дзейнасць, ці
адсутнасць свабоды, скажем, ці штосьці яшчэ іншае? Ну, мне падаецца, перадусім гэта абмежаванне менавіта колькаснае, не якаснае, бо ну, тая ж Тацьяна гэтым вам больш зможа больш эксперту павінна сказаць. Але ўсё адно, якімі б не былі звязанымі грошы у тых ці іншых формах падтрымкі, ну, нейкім чынам, хай не зусім там на 100%, але перакідваць іх яшчэ ўдаецца. Іншая справа, што натуральна сёння гэта агульная бяда, бяда рэгіянальная, бяда, скажем, такая комплексная, што грантавая падтрымка зараз ўжо досыць скарочаны фонд. І для нас гэта проста столь, у якую мы упіраемся. Ну, калі, напрыклад, у гэтым годзе ў нас няма грошай нават на правядзенне нашай канферэнцыі, гэта таксама паказчык таго, што гэтая столь ужо досыць нізкая для нас. І мы ў яе рана ці позна ўсё адно б'емся галавой, і ўсё адно мы вымушаныя думаць пра тое, што ну, нам трэба нешта даваць людзям, якія чытаюць у нас, напрыклад, курсы. І неяк думаць пра тое, каб там здымаць нейкі памяшканні, калі мы хочам правесці нешта на вонке, а не толькі ў сабе тут. Ну, гэта такія пытанні, якія як бы жыццёвыя, ад іх нікуды не падзецца. І натуральна, што у нас ёсць уласны досвед, як бы досвед іншых структур, якія мы так ці інакш уцягнуты. Магчыма, нам трэба выкарыстаць і чужы досвед. Я бы мог, напрыклад, таксама там прыцягваць людзей, якія маюць іншыя досведы, напрыклад, Адамянца з Е-клаба, каб ён распавёў, як яны там вырашаюць свае праблемы, калі бяруць, напрыклад, хаця б частковую плату з навучэнцаў, што і гэта ім дае, якія плюсы-мінусы там існавання зарэгістраванай нейкай арганізацыі, якая мае нейкую такую дзейнасць. То бок частка гэтых пытанняў, яна сапраўды тэхнічная, нам трэба проста там вывучыць існуючыя умовы, вывучыць, якія тут ёсць магчымасці знаходзіць нейкія рэсурсы. Ну, ресурсы не абавязкова фінансавыя, да? І часам гэта могуць быць рэсурсы нават у тым сэнсе, што можна знайсці, напрыклад, памяшканні, якія вам даюць у аренду бесплатна. Да? Гэта таксама рэсурс. І што нам трэба нейкія гэтыя пытанні вывучаць, і гэта можна вывучаць у праектным рэжыме, у рэжыме групы адмыслоўцаў, якія будуць гэтае пытанне трымаць на нейкім такім пільным кантролі і час ад часу даваць справаздачы супольнасці. Але ж ёсць і некаторыя пытанні, якія ўсё адно будуць выклікаць для нас неабходнасць універсітэцкага фармату. Ну, у якасці проста прыклада, бо гэта як бы асобная тэма, і я не хачу зараз яе вельмі падрабязна разглядаць. Напрыклад, мы прыйшлі калісьці да нейкага кансэнсусу ў тым сэнсе, што ну, там, мы не бярэм, напрыклад, грошаў з нашых навучэнцаў. І гэта было абгрунтавана чым? Тым, што мы казалі, гэта ёсць адказам на камерцыяналізацыю сучаснай адукацыі. Тое, што яна перайшла у фактычна такое менеджерскае разуменне, кліент, замоўшчык і выканаўца, да? Адносін замоўшчыка і выканаўца. І гэта як бы абясцэньвае і самую як бы ідэю універсітэцкай адукацыі з аднаго боку, бо як бы знікае розніца, да? Тады ад выкладчыка можна патрабаваць не таго, што трэба, што ён там хоча і можа даць, а што там захоча кліент. Але ізноў-такі я б хацеў звярнуцца, што гэтае пытанне небяспрэчнае, бо, напрыклад, грошы з навучэнцаў універсітэты бралі ад самога пачатку свайго паўставання. І вось такая камерцыяналізацыя – гэта прыкмета выключна ўжо апошняга мадэрнага часу, калі сапраўды паўсталі вось гэтыя камерцыйныя схемы. Раней плату, якую выдавалі студэнты за свае навучанне, ніколі не разглядалася як плата, скажем, параўнальная з платай, якую надавалі, напрыклад, рамесніку, які вырабіў ім там гаршкі альбо зарабіў для іх там нейкія даспехі. Гэта была форма падзякі. То бок выкладчык, прафесор дзеліцца ведай, дзеліцца сваім часам, дзеліцца сваімі сіламі
з чалавекам, а той у яму аддзяку дае нешта сваё. Гэта былі нават не абавязкова грошы. Гэта маглі быць нейкія паслугі, да, там, прафесору маглі там, дапамагаць прабірацца ў хаце, там, ці дапамагаць весці нейкую хатнюю гаспадарку, ці нешта іншае рабіць. То бок гэта была хутчэй форма таго, пра што нам часам там Таццяна Шчасова распавядае, як гэта эканоміка дара. Адзін дорыць тое, што ёсць як форму веды, і ў адказ атрымлівае нейкі іншы дарунак у форме таксама паслугі за паслугу. Гэта ў тым сэнсе, што магчыма у нас будзе магчымасць на такім універсітэцкім семінарі разабраць і гэтую калізію, бо яна стаіць як таксама адзін з камянёў у рэчышчы нашага сённяшняга фінансавага становішча. І магчыма нейкія пазіцыі, якія мы ўжо лічым досыць пэўнымі ў сваёй дзейнасці, яны, магчыма, патрабуюць перагляду. Я за свайго боку магу, напрыклад, сказаць, што калі ёсць у нас трывога, што калі мы бярем плату, мы мусім зноў-такі падпарадкавацца пад іншага чалавека. У мяне ёсць досыць прыкладаў вельмі добрых на сёння нейкіх адукацыйных рашэнняў, якія пры ўсім пры тым, што яны платна рэалізуюцца, зусім не з'яўляюцца вось такой, што называецца, сервільнай ці кліенцкай формай аказання паслуг адукацыі. Гэта такая пэўны зноў-такі, на мой погляд, самападман, што гэтыя з'явы наўпрост звязаны. Ну і зноў-такі, гэта я проста паказваю як прыклад таго, што гэта праблема, які можна выносіць на універсітэцкі семінар, абмяркоўваць і зноў-такі ставіць як праблемы, якія маюць непасрэднае дачыненне да нашай дзейнасці тут і зараз. Бо ад таго, напрыклад, там, будзем ці не будзем мы браць нейкія грошы за навучанне, можа, напрыклад, залежыць цалкам адвязаць ад нашага фінансавага становішча пытання, напрыклад, з курсамі. І гэта ўжо дало нам іншыя магчымасці для развіцця ў іншых напрамках. Бо зараз вельмі часта мы мусім думаць толькі пра тое, як бы нам забяспечыць хаця б гэты ўзровень, адукацыйны ўзровень. А што ўжо там казаць пра нейкія іншыя праблемы ці нейкія іншыя пункты развіцця. Вось гэта што датычыць фінансавага гэтага блоку, як мне падаецца, чаму ён мусіць вырашацца зараз і чаму мы яго наогул павінны ставіць. Нагадаю, гэта, на мой погляд, павінна вырашацца праз праектную групу і праз пэўныя вынясенні пэўных важных тэмаў на універсітэцкі семінар. На пачатку такі фундаментальны, як я казаў, ці бярым, ці не бярым плату, напрыклад, і што ёсць гэтая плата. А пазней, магчыма, нейкія ўжо канкрэтныя парады ці нейкія канцэпцыі, якія нам можа прапанаваць працоўная група. Далей, наступны напрамак дзейнасці, які я таксама бачу як перспектыву. Насамрэч, яны дзесьці звязаныя, іх можна браць у пары, але я разумею, што у пары іх не возьме, бо ўсё адно гэта два вялікіх аб'ёма працы, два вялікіх кавалкі працы, які так проста не зробіш. З гэтым я сустрэўся ізноў-такі такой катэгарычнай форме, калі быў на той же самой конференции, что ладили товариство белорусской мовы, якая выкликала столь супярэчлівыя у нас дае адносіны. Для мяне гэта было менавіта такое пэўнае пачуццё, як бы мовіць, нейкай такой няздольнасці нешта прапанаваць, пры тым, што сам ты разумееш, што нібыта прапанаваць бы ты нешта і мог. Я маю на ўвазе, што калі мы размаўлялі з удзельнікамі гэтай канферэнцыі, спасылаліся на той досвед, які ёсць у лятучага універсітэта, напрыклад, калі мы казалі пра нейкія новыя
ідэі перспектывы ў плане адукацыі ці там у плане даследавання мы маглі толькі спасацца на тое, што так, у нас там ёсць свой унікальны досвед лятучага. У нас ёсць нейкія вось такія свае нейкія напрацоўкі, якія ну, як бы маюць, магчыма, вялікую карысць. Але акрамя як вось сказаць гэтае, мы нічога не маглі сказаць пра вялікі рахунак. Нам не было да чаго звярнуць людзей, каб яны сапраўды маглі пераканацца і сказаць, ну так, нешта маюць, магчыма, гэта варта таго, каб гэтым пераймацца ці каб на гэта арыентавацца. Мы ўжо не першы раз і, мабыць, не апошні, можа, раз звярталіся ў сваёй дзейнасці да канцэпцыі адукацыі. Вельмі плённа мы над гэтым працавалі ў першыя гады, нават збіралі адмысловую праектную сесію лятучага універсітэта. Калі 4 дні мы інтэнсіўна камунікавалі паводле гэтых пытанняў. Ну, Тацяна давала адзін з дакументаў, які там нарадзіўся, як пэўны такі вынік падсумавання дзейнасці таго, што мы там рабілі. Звярталіся мы да паасобных аспектаў гэтага і пазней. І мне падаецца, што ізноў-такі было б вельмі істотным для лятучага універсітэта, каб мы ўсё ж такі пераходзілі выключна ад практычных форм дзейнасці, звязаных з нашай непасрэднай актыўнасцю ў межах лятучага, да спроб хаця б нейкага ўжо канцэптуальнага падсумавання. Магчыма, гэта для мяне зараз выглядае як магчымасць ізноў-такі стварыць праектную групу, якая з аднаго боку паглядзела б, параўнала ўжо нейкія існуючыя мадэлі і канцэпцыі адукацыі, якія прапануюцца сёння як найбольш прасунутыя, перадавыя, там не ведаю. І ў гэтым плане тое, што лічыцца сёння апошнім словам у гэтай галіне. І з іншага боку паспрабаваць неяк падсумаваць, неяк зрабіць нейкую канцэптуалізацыю, мадэлю з таго, што ўжо было нароблена намі. І мне падаецца, што у нас не проста нейкі такі няпэўны, неахпляльны досвед, які цалкам ужо не паддаецца нейкай катэгарызацыі, нейкай канцэптуалізацыі, а вось толькі можна яго перажываць, але нельга выказаць. Мне падаецца, што ўжо ёсць пэўны час, калі мы маглі б пераводзіць гэты досвед у нейкія прадуктныя формы. Хай сабе гэта можа быць і не атрымаецца нейкая такая разгалінаваная і цалкам прапісаная канцэпцыя ці мадэль новай адукацыі, новага вобразу чалавека, які стаіць за гэтай адукацыяй. Але, прынамсі, нейкія прадуктныя формы, магчыма, нейкія артыкулы, нейкія, магчыма, кнігі з гэтым звязаныя, яны ўсё роўна будуць пэўным прарывам у гэтай галіне і хаця б тым прадуктам, на які ўжо можна будзе паказваць пальцам, звяртацца і нам самім, і да іншых. І паказваючы на гэта, казаць, вось гэта плён, наробак лятучага універсітэта. Гэта тое, што мы пакладаем неяк у падмурак сваёй дзейнасці і тое, з чым мы маем справу зараз і спрабуем развіваць далей. І мне падаецца таксама, што гэта магчымы фармат дзеяння, таму што яго таксама можна было б разгарнуць як праектную работу праектнай групы, якая займалася гэта в больш інтэнсіўным і шчыльным рэжыме, а ўжо нейкія свае наробкі, нейкія свае праблемы, з якімі яна сутыкаецца, праблемы якія патрабуюць нейкай агульнай дыскусіі, агульнага абмеркавання, яна б тады ўжо выносіла ізноў-такі ва універсітэцкі фармат. Каб на універсітэцкім фармаце гэтыя пытанні неяк спрабаваліся вырашацца, прынамсі. Ці вызначаліся як невырашальныя на сённяшні дзень, скажам. Павел, можна зноў, мне просто для сябе больш зразумець. Все ж такі, вось як табе падаецца,
Праблема палягае ў тым, што гэтыя формы, яны канцэптуальна там не аформлены, ці все ж таки тое, што там аформлена і напісана, яно недастаткова там, ну не ведаю, растыражавана, там распіарена і ці можа там састарэла. У чым все ж таки праблема? Бо, напрыклад, нават тая форма вось гэтых 4 школ, да, што ёсць, гэта ж у нейкім сэнсе таксама базавалася там на канцэптуальных напрацоўках педагогікі ідэалу, што падаецца, да, і потым было разыграна на такой вось, як гэта называлася, гульня там запускаючая, ці як бы трансфармавалася вось у гэта, да. І то бок, ну, я так разумею, што ну, як бы вось гэтыя метадалагічныя напрацоўкі, яны ў нейкім сэнсе вызываюць там нейкую непрыязь, да? Ці я можа неправільна разумею. Не, я про гэта зусім не кажу. Я кажу про тое, што ў нас ёсць пэўны досвед. Часткова ён у нас сапраўды там канцэптуалізаваны. Часткова ён канцэптуалізаваны за кошт таго, што ён абапіраецца на нейкія іншыя там тэорыі, ранейшыя, тая ж самая педагогіка ідэалы, і в гэтым сэнсе нейкая канцэпцыю падмоку там ляжыць. Але на сённяшні дзень мы ў любым выпадку перакрочылі тыя межы, і у нас ёсць шмат досведу, які ну, просто не адрефлексаваны ці не канцэптуалізаваны. Я б спрабаваў гэта перавесці ў нейкія ну, все ж таки больш прэгнантныя формы. Формы, якія былі б, ну, скажем так, больш рефлексіўнымі, больш канцэптуальнымі і больш бы давалі разумення агульнага погляду на гэтай праблемы, а не вырашэнне нейкіх зусім прыватных пытанняў ці зусім прыватных праблемаў. Ну, магчыма, я сабе неяк так ідэалістычна уяўляю сабе пытанні, звязаныя з гэтай самай канцэпцыяй адукацыі, але тое, да чаго мы імкнуліся ўсе ранейшыя гады, ранейшыя перыяды, гэта была сапраўды спроба так, не просто рабіць нейкую дзейнасць, не просто як бы смутна кіравацца нейкімі сваімі такімі інтуіцыямі наконт таго, як гэта мусіць ажыццяўляцца, але ўсё ж таки спроба зрабіць нейкую рэфлексіўную распрацоўку, нейкі такі магчымы план дзейнасці, які можа ўжывацца не толькі вось тут і зараз, не толькі там для выпадку лятучага, а можа быць перанесены на нейкія іншыя асяроддзі. То бок гэта ўжо, ну, як бы, зноў-такі. Як я зразумеў, атрымліваецца, што, скажем так, ну, практыка існавання лятучага універсітэта, яна ў нейкім сэнсе, ну, на твою думку, перакрочыла тыя там канцэпты, ці там развіла іх, да? І, ну так. Дык а тады, ну, што патрабуе далейшага разгортвання? Сама канцэпцыя адукацыі, ці вось у нас былі напрацоўкі так, выпускніка, скажем, да? Што найбольш каштоўнае вось у гэтай сферы? Што патрабуе вось такой распрацоўкі? Там ці не распрацоўкі, а афармленне, скажем так. Следующий, Дима, я так не зусім могу добра адказаць на твоё пытанне, потому что калі ты яго так задаеш, складваецца ўражанне, што у нас як бы ўсё ёсць, а я хочу нечага яшчэ большага ў параўнанні з тым, што ёсць. Не, ну я гэтага не меў на ўвазе, да? Не, ну, в принципе, у Димы, ну, скажем так, законное пытанне. Калі ты ставіш пэўныя задачы на канцэптуалізацыю, то ты мусіш нейкім чынам аднесціся да таго, што ёсць, і абазначыць... Я і кажу, што праектная група павінна займацца і гэтым. То бок аднесціся да таго, што у нас ужо ёсць у наяўнасці тыя падмуркі, на якіх мы стаялі, ці працягваем на іх стаяць. А суаднесціся гэта з іншымі досведамі. Ты просто, ну, там, Дима тады разумеў мадальнасць гаварэння. Это такая, ну, задачная гаварэнне, а не пакуль што змястоўна. Тому пакуль што па зместу тебе адказаць не можа. Ладно, тады можа так яшчэ одно пытанне. Вось што тычыцца школы аналітыкі, да? Вось на твою думку, яна все ж таки там будавалася на падставе вось гэтай канцэпцыі
педагогікі ідэала, ці там нейкія іншыя там прынцыпы былі зрэалізаваны там калектыўнага там нейкага ідэала, да, ці там калектыўнага ідэальнага суб'екта, ці ўсё ж такі педагогіка ідэала. Яна адрознівалася там от таго, што было. Мне наогул цяжка сказаць, што ў нас ёсць нейкія працэсы ў лятучым, якія б чыста кіраваліся педагогікай ідэала. Ну, прынамсі, я так гэта бачу. Што датычыць школы аналітыкі, то, ну, скажем так, я не магу сказаць цалкам, што там была выключеная фігура там, майстра, фігура магістра, які задае пэўны ўзровень, да, і на які арыентуюцца школьнікі. Не, гэта, магчыма, таксама мела месца. Але, акрамя гэтага, запускаліся яшчэ іншыя розныя працэсы, якія стваралі, на мой погляд, больш складаную карціну адукацыйнага працэсу, ну, прынамсі, у нашай школе, чым толькі, скажем, тое, што можна было б апісаць педагогікай ідэалу. Можно? Нет, Нет, а можно обозначить вот эти вот процессы? Или это вот целиком будущее, и какая проектная группа должна это найти? Ну вот ты же что-то имеешь в виду все-таки, когда говоришь, что что-то другое запускалось. Это что? Гэта, ну, так, гэта якби задача з аднаго боку, але з іншага боку, натуральна, што у мяне ёсць пэўныя уласныя досведы, якія я, ну, можа, не до конца яшчэ рэфлексаваў, і можа у праектных гэтых формах мне будзе лягчэй рэфлексаваць. Напрыклад, я зусім інакш цяпер, чым раней, уяўляю значных тых же самых гульнёвых працэсаў для арганізацыі адукацыі, чым гэта, напрыклад, рабіў там нават 2 гады там. І яны цалкам не з, напрыклад, з педагогікі ідэалу, яны з іншага мінарыні. Акрамя таго, вось я неяк пераасэнсаваў зноў-такі ну, нейкія планы там, мэтаў, матываў, задач адукацыйнага працэсу, прынамсі, што ў дачыненні да таго, чым мы займаемся ў гэтай нашай школе. Я проста зараз, натуральна, якби, не гатовы ўсё гэта прад'яўляць як по пунктам 1, 2, 3, 4, 5. А не по пунктам предварительно. Ну просто ты же на что-то опираешься, когда говоришь другие формы. Ну вот что-то должна там отрефлексировать проектная группа. Ну вот ты же из чего-то исходишь, да? Ты же не на пустом месте это говоришь. Конечно. Ну обозначь предварительно, чтобы было, а то ну, чтобы было понятно, что ты имеешь в виду. Ну, скажем, у меня есть уласны вялікі досвед таго, якім чынам на базе свайго курса тэхнік-сімвалічнай інтэрпрэтацыі мне удалось перавесці традыцыйны адукацыйны фармат у зусім іншы гульнёвы фармат. І адпаведна гэтаму я там цалкам вымушаны быў пераасэнсаваць все моманты адукацыйнага працэсу. І калі б я зараз гэта пачаў разбіраць, гэта б зноў-такі зацягнулася ў мяне досыць на доўгі час. Разбіраць все гэта па пункту. То есть не получится обозначить? Я не разумею, што ты зараз ад мяне дакладна хочаш. Вельмі простая рэч, што калі ты кажаш пра напрамкі канцэптуалізацыі, то Вольга хоча, каб ты паклаў хаця б нейкія змястоўныя тэзісы наконт гэтых напрамкаў. Да. Ну, ось адзін з ты прагаворваеш. У нас ёсць пэўны досвед практыкі а-ля, напрыклад, гульнёвыя формы адукацыі, якія мы мусім перавесці ў тэкставы канцэпт. Это адзін. Другое, трэцяе, ну, вот такого кшталту. Просто хаця б намінаваць гэтыя рэчы, калі яны ў цябе ёсць. Ну так, скажем так, я чаму дзесьці і лічу, што трэба ствараць праектную групу, потому что, скажем так, у сваёй бягучай дзейнасці мне вельмі часта не хапае часу менавіта сесці гэта для сябе разабраць.
Я якби адчуваю, што якби у пэўных напрамках я бачу ось той будучы магчымы змест адукацыйны, які б варта было разглядаць. Але для гэтага мне трэба спачатку, напрыклад, прысесть і пад канкрэтную задачу яго асэнсаваць. Ну, ясно. Но покуль что, ну, Ну, что-то есть, но пока непонятно, что. Да, пакуль што гэта да, не схоплена рэфлексійна, а таму я не магу это выдаць якасці. Добре, у нас уже амаль гадзіна прайшла, у Да. цябе яшчэ некалькі пунктаў. Ну, вот, давайте рухацца просто па гэтых пунктах, а потым паспрабуем абмеркаваць усё разам, просто вяртаючыся да таго, што казаў Катя. Ну, далей я паспрабую так уже сціскацца, бо сапраўды ўжо шмат прамоўлена і прыкладаў я таксама ўжо даваў, мне падаецца, дастаткова шмат. Наступнае пытанне для мяне гэта пытанне ізноў-такі звязанае ўжо не з адукацыйнымі, а з даследчымі працэсамі ва ўніверсітэце. Ну, перадусім для сябе гэта я фармулюю як выклік канцэпцыі даследчага універсітэта. Гэтая канцэпцыя з'явілася, ну, не той ж каб зусім нядаўна, але прынамсі і не так даўно, і яна, здаецца, спрабуе адказаць на той самы універсітэт у руінах, пра які пісаў Ідэнс, ну, стварыць, сказаць, што універсітэт гэта не для таго, гэта нейкая іншая установа, якая мусіць перадусім быць нейкім такім даследчай інстытуцыяй, і ў гэтым сэнсе ствараць нейкія хутчэй там адукацыйныя планы і не планы там выхавальныя ці нейкія іншыя, а перадусім нейкі вялікі навуковы план. І для нас гэта таксама можа быць пэўны выклік, бо калі ізноў-такі на тую ж канферэнцыю спасылацца, я бачу, што самы часты зварот, калі удзельнікі там абмяркоўвалі, якім павінен быць універсітэт, гэта быў сказано, ну вось, глядзіце, даследчы універсітэт. Вось ёсць такая канцэпцыя, яна прымяняецца шмат дзе, вось, калі ласка вам, прыклады з расійскай адукацыйнай там прасторы, вось прыклады з Украіны, вось параўноўвайце, глядзіце, гэта вось як бы пярэдні край. Тым жа час я ведаю, што і мы пераймаліся ўжо гэтымі пытаннямі. У нас быў, хаця і нядоўгі, але вельмі інтэнсіўны перыяд дзейнасці семінара, калі мы, напрыклад, займаліся пытаннямі ўзаемадзеяння ў межах універсітэта там розных пазіцый, звязаных менавіта з даследчай працай, таго, што універсітэт мог быць пэўным пунктам зборкі розных гэтых практыкі, якая паходзіць звонку, якая там сфармулюе задачы нейкія, фармулюе выклікі, і універсітэт як той, хто дапамагае знаходзіць адказы. І, адпаведна, гэта трохі іншы, скажем, на мой погляд, трохі іншы аспект, чым закладзены ў канцэпцыі тых жа даследчых універсітэтах, дзе ўсё ж такі акцэнт робіцца на грантавых даследаваннях, дзе звычайна існуюць агульныя праграмы, пад агульныя праграмы выдзяляюцца агулам грошы, ну і даследчык проста у гэтай праграмы ўпісваюцца ці не ўпісваюцца. Да таго ж у нас былі ізноў-такі напрацоўкі, ну, прынамсі, нейкія першасныя візіі таго, куды трэба рухацца. Яшчэ з самого пачатку гэтыя візіі застаюцца. Каму цікава, ізноў-такі можа паглядзець тую самую нашу кніжку з Владзімірам, на якую шмат ўжо пасылаліся. Там яны абазначаныя. Ізноў-такі тыя візіі, якія звязаныя з пераасэнсаваннем таго, што ёсць даследчая праца ва ўніверсітэце, на якія пункты трэба рабіць акцэнт, каб пераарыентаваць гэтую даследчую працу. І мне падаецца ізноў-такі, што тут магчымы быў бы фармат ізноў-такі працоўнай групы, якая, па-першае, дала рады гэтай канцэпцыі даследчага універсітэта, паказала яе асноўныя праблемныя вузкія месцы і там, ну, альбо давяла, што гэта слушная праграма, нам самім трэба ёй пераймацца, так?
альбо показала, у чым ёсць яе бяда, і тады адпаведна у якасці альтэрнатывы разглядала той варыянт, які быў калісьці ў нас наважаны і які пакуль не знайшоў яшчэ дастатковай дапрацоўкі, не знайшоў вялікага абгрунтавання, пры тым, што все адно пэўныя даследаванні ў нас праводзіліся. Пэўная, як бы так сказаць, на эмпірычным узроўні даследчая праца вялася і пэўныя, думаю, таксама папярэднія рэфлексіі праводзіліся. І таму тут можна сыходзіць як з гэтых першасных пастулатаў, што ў нас ёсць і ад якіх мы можам штурхнуцца, так і ад той эмпірычнай працы, якая таксама вялася і якая можа там нешта карэктаваць ці паказваць нейкія іншыя далягляды, пункты вось гэтай праблемы. Ну і зноў-такі той жа фармат, там, праектная група і вынясенне пэўных пытанняў на агульны разгляд універсітэцкага семінара. Ну і адпаведна яшчэ адзін апошні такі пункт для мяне, гэта чацвёрты, вось той пункт, з якім мы так больш шчыльна сутыкнуліся на апошняй гульні, арганізацыйнай гульні лятучага універсітэта. Ён быў звязаны з нашымі спробамі зразумець актуальныя працэсы інавацыі і ў прыватнасці такую інавацыю, якая сёння так трохі ажытацыйна глядзіцца, гэта звязана з тэхналогіяй блокчейн. Яна так ці інакш ужо з'яўляецца не проста фактарам нейкай магчымай будучыні. Не сёння, дык заўтра будзе падпісаны указ пра лічбавую эканоміку ў Беларусі, і фактычна гэта ператворыцца ў нашу рэальнасць выкарыстання гэтай тэхналогіі. І на самой школе, на самой гульні мы абмяркоўвалі на адной з сесіяў, на адным з паседжанняў таксама варыянт таго, як магчыма было будаваць універсітэт, ну такі ідэальны універсітэт, летучы універсітэт у ідэале, да, на базе гэтай самай тэхналогіі блокчейн. Зараз блокчейн збольшага все разглядаюць як там звязаны з крыптавалютамі, але крыптавалюта гэта не асноўная частка гэтай тэхналогіі, гэта проста адно з практычных увасабленняў. Фактычна гэта такая выглядае як перспектыўная тэхналогія, якая дапамагла магчыму універсітэту знайсці як там дадатковыя рэсурсы, так і магчымасць іншага спосабу арганізацыі супрацы ва універсітэту, там змянення нейкіх вытворчых працэсаў, ну, пэўным чынам перарыентавала б гэтую працу. Але паколькі у нас ужо на сёння ёсць фактычна працуючы семінар па блокчейн, я, на жаль, там не маю дастаткова часу, каб прымаць у ім непасрэдны удзел, але ускосна ведаю, што ён працуе і функцыянуе, то, магчыма, можна было б крокам даручыць, напрыклад, гэтаму фармату, гэтаму семінару, у тым ліку заняцца вось гэтым пытаннем, высвятленнем таго, ці сапраўды ёсць нейкія падставы, нейкія аснаванні для таго, каб выкарыстоўваць элементы ці нейкую агульную схему тэхналогіі блокчейн для таго ж лятучага універсітэта. І, магчыма, вось гэтыя пытанні таксама пазней яны маглі быць вынесены на агульнае абмеркаванне універсітэцкай супольнасці. Я б там мог са свайго там боку, і прыцягнуўшы таго ж Андрэя, які, здаецца, быў адным з ініцыятараў гэтага праекта, ну, які на гульні Андрэй, як Мельнік. Выцягнуць дзеля гэтага, так, і магчыма, гэтая прапанова таксама мела нейкую карысць і, ну, прынамсі, была пунктам росту для летучага універсітэта. І, адпаведна, гэта для мяне ёсць пытаннем, якое таксама мусіць вырашацца. Пры гэтым я натуральна разумею, што усе гэтыя працэсы, калі іх запускаць адначасова, яны могуць прывесці проста да калапсу, таму што, прынамсі, займацца гэтым можа давесціся адным і тым жа людзям.
У нас не так шмат людей, как так раскидать их во все боки, и как все этим занимались. Я сразу закончу думку. Просто как будто уже к новому блоку переходишь, ты говоришь, Ну, что о как бы перспективе одновременности просто я уже разговариваю, у меня 4 пары было. Запуска, да? А я просто, у меня вопрос по предыдущему содержанию. Давай. Вот как бы ты ссылаешься на книгу, да, где можно найти концептуальные основания вот этого исследовательского университета. Но для меня вот сейчас прямо, да, эта отсылка, она не работает, потому что я просто не помню. Да? Потому что я там ее читала, условно говоря, 8 лет назад. Да? Послушай, а может быть, ты обозначишь опять-таки какие-то ключевые моменты программы? Я могу здесь там сейчас? включить проект, а я могу показать там, у меня есть презентация. А зачем? Нет, не надо. Давайте не будем презентацию. Вот как Андрей говорил, там в режиме номинации просто. Там, просто обозначить, чтобы это не было так абстрактно, было понятно, что именно ты имеешь в виду. Он же говорит не о том, что сейчас с этим разбираться, а он говорит, что как бы про место исследования в университете надо бы вернуться к этой теме. Не то сделать, вернуться к критике, пересмотру, принятию концепции исследовательского университета, не то подумать, как, если мы не принимаем эту концепцию, как это как бы в наших обстоятельствах, но какие-то исследовательские программы, как бы вроде как должны быть, и вот, вроде как они не идут и не задумываются, надо с этим что-то делать. Как-то так. Я так понимаю, что скорее тут вопрос не в том, чтобы не про исследовательский университет, а про то, что исследования внутри летучего, найти им место, осмысленное. Вот, если я правильно поняла мысль. І до того ж я додам, що коли я зараз буду виставляти ще ієрархію, бо я розумію, що всі процеси разом запустити це нереально, то я би, до речі, ось ці процеси з дослідженням, мабуть, все ж таки відтягнув поколь на, у своєї особистому рейтингу, відтягнув би на останнє місце, бо тут у нас найменш просто напрацовки, як на мою думку. Те, что есть, я бы не сказал, что там уже есть целиком прописанные концептуальные основания. Там есть, скажем так, огульные ориентиры. Там есть некие огульные положения, які ты легко зможешь поглядеть, и они там есть, як на самой, например, моей части, они есть там на базовой схеме. Паша Павлович, дай мне ключевые слова, просто чтобы я знала, на что мне обращать внимание. И просто, чтобы я это, было не в футуре, да, а чтобы я сейчас что-то могла сообразить. Теперь это докладно зараз? Уже не надо, наверное. Я снимаю вопрос, извините. Так а чего снимать вопрос? Есть просто тебе мешає это зразуметь сутність проблеми, ці ти хочеш, коли я тебе озвучу, зрозуміти, варто это для науки понести. Там есть концептуальное основание? На мой взгляд, есть. Хорошо, но ты можешь дать мне ключевые слова, чтобы у меня возникло представление, какого рода это концептуальное основание? Мне кажется, там очень простое концептуальное основание связи процессов исследования и преподавания. Можно Приоритет Да. исследования, вторичность Преподавание, да. это одна из загульных. Совсем. Если грубо так, да. Это очень огульно, потому что любой Там преподаватель преподает предмет, в котором он разбирается, соответственно, какие-то исследования международного уровня или локального, все равно они там в основе лежат. У Летучего университета есть книжка по идее То университета? есть это как бы не совсем исследование в классическом смысле. Дайте мне на хвилинку, как я просто шоколаду не лепил, а просто пригадал какие-то пункты по написанному. Мне кажется, там даже у нас была попытка сделать концептуальный шаг вперед. Это университет игры. Да, и вот Водолажская очень хороший текст писала на несоразмерность там, проблем и масштаба действия, да, и вот этот разрыв и игра как способ там, преодоления этого разрыва. То есть мне кажется, тут
Ну, гэта напрацоўкі ўжо, які ў нас узніклі трошки так, у часе дзейнасці. Секунду, я не понимаю. Добре, давайте про дослідження. Павел. Да, я просто зачитаю, я зараз не хочу разводить, просто зачитаю, как у тебя там сапраўды были Ключевое некие слово. рейперы. Вот, то, что у меня тут позначено. Критическая междисциплинарность, в общем смысле во имя рефлексии, уточнение. Проблемный принцип организации исследовательских центров, практизация знания, разработка участия во внедрении инноваций со стороны университета, исследовательский и реализаторский этос. Далее, как бы, система квалификации на основе общей рефлексивно-методической рамки, исследования центрированы на разработку актуальных и перспективных проблем, содержащих элементы вызова для общества, внутренний и внешний аутсорсинг. Ну, я просто их тебе перечислил, имея в виду, что понятно, чтобы ты Питання что-то... Да, все, спасибо. Добре, йдемо далі. Почему у Мацкевича там были еще некие свои допрацовки, я просто свою часть. Йдемо далі. Павел спинився на уже обміркуванні... Можно наводящий вопрос, Павлу? До чого? До якого? То есть До якої частки? Или вот, уточнение? вот именно уточняющие инновации, связанные работой в университета ведущего, да, с целью, скажем так, предложения этих инноваций, ну, скажем так, для Беларуси, для государства, то есть для каких-то государственных программ или каких-то частных инвестиций, так что ли? Так получается. Куда Павел, внедрять? это были ключові слова про дослідження. Ну, я уже конкретизирую. Не треба зараз критизувати, тому що Павел ставить питання про те, що з цією темою далі треба працювати або у вигляді працівної групи, або у вигляді обміркування на семінари, і позначає просто деякі пункти, про які треба там далі розгортувати. Але вже в межах працівної групи або семінару. Тому зараз це не час обмірковувати це подробязно. Ну давайте далі. Да, я б не хотів забалтувати. По кожному питанню тут можна шмат розмовляти. Я чому їх виношу як теми для праці, тому що там шмат є чого говорити і робити. І знову таки вернуся до того пункту, якого починав казати. Я не лічу, що ми можемо, нам варто запускати всі ці напрамки одночасово. У нас просто не хопить сили, емоцій. Тому, коли б я особисто виставляв зараз свій особистий рейтинг, які процеси треба починати вже сьогодні, а які можна трошки пізніше, я б зробив таким чином. Ну, ось уточнение до блокчейна я сказал, что там это можливо переадресовать уже існуючій формі, і тому яна може не писати у власний формат і поглядеть, де оно там лепше пишется, і тоді переносить на університетський семінар. А що дотичить усіх трьох останніх, то я б сказав так. Для мене напередусім найважке питання сьогодні – це питання ендаументу, фінансової устойливості, бо в яку ми так чи інакше вже упираємося не перший год, і треба з цим нечто робити. І його треба вирішати у ближайший час, не формуючи проєктну групу, вже там ледве не з Нового года. Питання з концепцією едукації я би так само вже прив'язав, може, до трошки пізніше, коли ось пік інтенсивності праці в этой фінансовій групі сийде, ось започати ось ці процеси з концепцією едукації. Можливо, щось може вестися паралельно, коли там это не надо буде потребувати великих висілків. Бо гэты напрамак, як мне падаецца, у нас больш распрацаваны. Тут уже есть больш наробленого, і нам будзе, у нас уже больш досведа в гэтым плане. І в гэтым сэнсе, мне падаецца, нам здесь будзе трошки не тое как прасцей, але трошки змястоўней працаваць і прапаноўваць нейкія ўжо прадукты. А вось пытанне з даследчымі працэсамі я трохі аднёс тады на больш адцягненую перспектыву, менавіта таму, што гэта пытанні, якія у нас ёсць зафіксаваныя, але яшчэ не настолькі добра атрымалі нейкую прапрацоўку. І таму я бы іх пачынаў, калі
ізноў-такі пік інтэнсіўнасці камунікацыі по адукацыйнай частцы, ён ужо пройдзе, і тады ўжо можа быць запусціць новую камунікацыю. Ну, прынамсі, у мяне такая вось іерархія выбудовалася. Магчыма, я тут не маю рацыі, а заходжу нейкіх сваіх там суб'ектыўных разуменняў гэтага працэсу. Ну і апошняе, што я хацеў сказаць, самае апошняе. Універсітэцкі семінар магчыма выкарыстоўваць яшчэ для вырашэння нейкіх істотных бягучых пытанняў. І вось адным з такіх істотных бягучых пытанняў я, напрыклад, лічу тое, што вынесла вчора зацемкі Тацяна Вадаварская, гэта, напрыклад, пытанне з нашай традыцыйнай зімовай канферэнцыі. Бо сапраўды тое, што у нас там няма зараз рэсурсу, гэта пытанне з аднаго боку нібыта істотнае, з іншага боку, ну, мы ўсе разумеем, што арганізацыйна мы гэта можам вырашыць. Калі мы вырашылі пытанне з летнікам, ну, натуральна, ўжо не такі гэта высілкі, каб арганізаваць гэта мерапрыемства для нас саміх, да, у нейкай бліжэйшай перспектыве. І што датычыць той жа тэмы, я таксама ўжо для сябе там трошки прыкінуў, што б магло быць гэтай будучай тэмай. І магу гэта проста анансаваць, разумеючы, што, напрыклад, нейкім наступным універсітэцкім семінарам, можа, сапраўды наступным універсітэцкім семінарам, гэта можна было падмеркаваць больш істотна, больш плённа і, магчыма, з нейкімі іншымі прапановамі. Вось для сабе я падумаў, што, можа быць, найлепшым варыянтам працягу нейкай гэтай нашай эстафеты думкі было б зрабіць тэмай наступнай зімовай канферэнцыі тэму футурашоп. Ну, вы ведаеце гэтую вядомую, я думаю, кніжку Тофлера, але пытанне не ў ёй, а ў тым, што сапраўды, калі мы пачыналі разбірацца з інавацыямі, тэхнікай, інавацыі ў мінулым годзе, мы рана ці позна выходзілі на пытанне таго, што гэтай інавацыі для нас, для гуманітарыяў, перадусім для сацыяльнай гэтай перспектывы, гэта ёсць не толькі такая нейкая вельмі прыгожая, прекрасная будучыня, у якой усе людзі жывуць і карыстаюцца тэхналагічным раем, гэта для нас яшчэ і пэўныя пагрозы, з якія мы звязваем з гэтай будучыняй. Гэта пэўныя часам нават апакаліптычныя сцэнарыі, якія мы самі сабе прадумляем, калі разглядаем гэтыя будучыні. Яны звязаны там з тэмамі таго глобальнага пацяплення і з тым, наколькі тыя ж самыя тэхналогіі кшталту блокчейна ці там штучнага інтэлекту ці іншыя могуць, ну, скажем так, істотна сапсаваць чалавечае жыццё ці істотна, скажем так, змяніць ідэнтычнасць там сучаснага чалавека. І, адпаведна, гэта будзе звязана з той тэмай, якую мы звычайна не пралангуем для ў універсітэце, гэта тэма таго, што мы лічым істотным прадумваць сацыяльна-гуманітарныя наступствы там ужывання тых ці іншых гэтых самых тэхналогій. І, магчыма, вось такі фармат вось гэтага нашага трохі кантраляванага страху перад будучыняй, гэта вось магчымы фармат, які мог бы аб'яднаць вось якасці тэмы для будучай канферэнцыі. І зноў-такі, гэта зараз не для абмеркавання, проста як дэманстрацыя таго, што для чаго яшчэ трэба выкарыстоўваць універсітэцкі семінар і як вось крючок, накидка на будущее, на ближайшие некие посещения. Ну, теперь у меня уже докладно все. Добре. Питання, коментарі. Який формат праці ми зараз оберемо? От зараз. Ну, так. Зараз я б пропонував удільникам відноситися до того, що сказав Павло. Критично, по всій там строгости закона. А можно как бы к тому, что я не сказал Павел? Все, что мы так любим. Ко всему, что не сказал Павел. Не хотів, щоб це перейшло у достатково зрозуміло, що Павел каже. Як він каже,
і так далей. Не хацелася б гэта пераўтвараць у там пытанні адказы і сустрэчу з цікавым чалавекам. Да? Таму па сутнасці тады што ён скажа. Ну давай. Что как бы этот доклад, он как бы игнорирует ту дискуссию, которая была развернута в офлайне, в онлайне там. То есть, и как это понимать? То есть, что то, что мы просто забываем и живем, как будто этого ничего не было. А что такого существенного он проигнорировал? Да все как бы. Ну, там, как мне показалось, определилась некая оппозиция. То есть, там Павел хотя говорит, я тут не хочу, чтобы меня воспринимали как революционер. Ну, то есть, значит ли это, что все, что там было, оно вообще несущественно, не подлежит рассмотрению на университетском семинаре и может быть просто забыто? Іван, ты мне дакладна фармулюеш думку. Калі ты кажаш, усё гэта вось, гэта ты не па што. Не, ну так что... Ты калі чтобы скажаш, ты кажы дакладна, якія пытанні, на твой погляд, павінны быць вынесены зараз для абмеркавання на семінар. Ну, твой конфликт с Маскевичем, например. Што менавіта з гэтага канфлікта ты лічыш вартым вынесці на семінар? Ну, вообще мой был вопрос про тебя, то есть ты сам ничего не считаешь, что нужно вынести. Разумеешь, если как бы нет, ну, тогда уже, конечно, вопрос ко мне, ну, то есть, но я изначально про тебя спрашивал. Добра. Скажем, мяне у дачыненні да таго, які ў нас атрымаліся з Владимиром формы камунікацыі в онлайн, ёсць толькі два моманты, якія б можна было б наогул абмяркоўваць і кудысьці выносіць. Адзін з гэтых момантаў для мяне звязаны з этычным вымярэннем, з вымярэннем этасу камунікацыі, таго, ці можам мы сабе дазваляць тыя формы камунікацыі, калі мы свядома ідзем на пэўныя рытарычныя формы ці свядомыя абразы. Але гэта не пытанне для універсітэцкага семінару, прынамсі, як мне падаецца. Гэта магло быць пытаннем для, не ведаю, калі гэта цябе істотна, для іншых істотна, стварэння нейкай этычнай камісіі в лятучым універсітэце, ці не ведаю, пераносу гэтага пытання ў межы карпорацыі, людэння, стварэння нейкага суду гонара. Але гэта не тое пытанне, якое я б хацеў у гэтым працоўным рэжыме сёння абмеркаваць. Другое пытанне, з якога разгарнулася вся наступная наша вялікая палеміка і некаторыя, можа быць, рэзкія формулёўкі ў наступным з Маскевічем, для мяне гэта было пытанне, звязанае з якраз фарматам універсітэцкага семінару. Калі я заклікаў бальшыню людзей, заклікаў досыць эмацыйна, прызнаюся, для того, каб далучыцца да удзелу ў універсітэцкім семінары, у працы па абмеркаванні, для мяне было нечакана тое, што, напрыклад, Владимир фактычна сваёй рэакцыяй створыць супрацьлеглы тренд. То бок ён пачынае адбіваць людзей, адбіваць іх ахвоту ісці на гэты семінар. І, адпаведна, я вымушаны быў на гэта рэагаваць, і рэагаваць, можа быць, досыць жорстка. Можа быць, больш жорстка, чым мне б хацелася. І, адпаведна, у нас пачаўся з гэтым звязаны канфлікт. Не важна, каб універсітэцкі семінар працаваў, каб на ім прымаліся істотныя дыскусіі рашэння. Пазіцыю Владимира я дакладна не магу сабе зразумець. Яна для мяне некая такая трохі дзіўная, звязаная з аднаго боку з тым, што яму таксама, як і мне, не падабаецца тое, што у нас дамінуе такая, моўна-пагадзіннікавая псіхалогія у часткі калегіума, калі мы проста ходзім, карыстаемся рэсурсам, але ніяк укладацца не хочам ва ўсё гэта ўсё. Але з іншага боку, ёсць нейкі такі, як на маю думку, дзіўны тренд, звязаны з тым, што сваёй рыторыкай Владимир, наадварот,
кажа людям, не ходите на университетские семинары, вы все одно не варты, вы не можете, вы не в стане, вы как бы не до академики, как этим заниматься. И вот у этой суперечности для меня повстала некая конфликтная форма. Як з гэтым разбірацца і зноў-такі, ну, напэўна, гэта там трэба мне там з Владзімірам неяк пагаварыць пра гэта. Можа быць, гэта варта нейкаму абмеркавання, калі супольнасці гэта цікава больш разгарнуць публічнай прасторы. Ну, не ведаю. Я таксама таму гэты момант не выносіў зараз на дыскусію. Тебе задавальняе такі адказ? Ну, я твою точку зрения понял, что это была просто проблема коммуникации, исключительно коммуналов, ну и проблема этичности, которую ты считаешь неправильным обсуждать на университетском семинаре. Ну, принамсі, у гэты дзень і ў гэтым фармаце. Ну, все, калі мы чапляем гэтае пытанне, то зноў-такі там шмат чаго прагучала. Там тэзісаў і контртэзісаў. І што там мяне чапляе ў гэтай дыскусіі, што можна вносіць на універсітэцкія іншыя фарматы. Гэта пытанне там ролі, значэння культурнай палітыкі, як бы ацэнкі і так далей. Гэта сутна, ну, адзіны змест, для мяне там з'яўляецца важным. Усё астатняе, ну, па сутнасці можна вырашыць у іншых формах, там узаемадзеяннях персанальных, карпаратыўных, ну, это калегіум уже там, да, і так далее. А вот тое, што з'яўляецца змястоўным, ну, это супярэчанне наконт канцэптуальных пытанняў. І альбо мы іх разграбаем, альбо мы не разграбаем, потому што это, ну, сутнасныя такія прэтэнзіі. Ну, Ігор прапанаваў, напрыклад, тое, што ён збіраецца з гэтым рабіць. Это адна з формаў адказаў на гэта. Іншая форма адказа – гэта, ну, як бы прэтэнзія Маскевіча на тое, што мы маем пэўную канцэпцыю ў межах пэўнага падыхода, а ты кажаш, што як бы гэта не можа быць адзіным падыходам, тады ўзнікае пытанне, ну, праяўленасці іншага падыходу, да, тут. Ну, тому это, ну, такія, ну, ведаеш, сутнасныя пытанні на іх, але іх нельга просто вот так вот штурмовать. Ну, ты як член акадэміі, як член калегіуму, натуральна можна гэтае пытанне ставіць і выносіць на універсітэцкі семінар, і я таксама са свайго боку прыму в гэтым удзел. Я прапанаваў, сапраўды, такі варыянт, там, кампрамісны дзесьці варыянт, калі прапанаваў гэта рабіць у межах ягонага адукацыйнага курсу. Я збіраўся разбіраць, а не высветляць. Но, як бы, ўсё адно, гэта форма ягонага адказу, да, ягонага разбіральніцтва з гэтым пытаннем. І ён ўсё адно упісаны, хочам на таго ці не, ў межы адукацыйнага курса, які ён чытае. Ён жа яго не проста прапанаваў у свабоднай манеры. Таму гэта адзін з варыянтаў адказу. Я мог бы, адпаведна, таксама, калі ў гэтым ёсць цікавасць, пайсці са сваімі думкамі, са сваімі в гэтым сэнсе адказамі, як у фармаце універсітэцкім, як і ў спецыялізаваным нейкім фармаце выступіць. Я чаму на гэта не стаў адказваць, ну, мяне проста трошки таксама абразіла форму, якой мне гэтае пытанне паставілі, бо калі... Не, мне тут вот форма в данном выглядзе, ну, вот, зараз абсолютно не хвалили. Зараз не про форму, а мы уже поразмаўлялі про этику, где вырашаецца пытанне этики. Да насрать, ну, галоўнае, гэта, ну, как бы, змест альбо там ёсць у тым, што кажа Павел, рацыя, альбо, як бы, няма. Ёсць у тым, што кажа Маскевіч, рацыя, альбо няма. Я не адмаўляюся тым, што я магу гэтаму дзейнічаць. Калі гэта істотна для карпорацыі, ты лічыш, калі гэта істотна для універсітэта, гэта можна выносіць таксама на універсітэцкі семінар. Гэты рух быў зададзены тваімі выказваннямі і рэакцыямі Маскевіча. З'явілася выразная пазіцыя. Калі адзін з бакоў кажа, гэта не істотна, я здымаю, ну тады няма праблему. Калі ты настойваеш на том, што не, гэта істотна і мае сэнс, тады гэта іншая сітуацыя. Тады можна змястоўна далей разбірацца, бо ёсць нейкая пазіцыя. Разумееш? Калі гэта зводзіць да камунікатыўнага фармату, як Іван рэагуе на твае словы, ну то ўсё, скончылі і ідзем разбірацца з іншымі пытаннямі.
Таму вот я бы подвесіў гэта, ну, хутчэй, ведаеш, на твоё самовызначэнне. Разумеешь, тут не только мое самозначение. Мне насамрэч, для мяне, скажем так, было неістотна тое, што у мяне ёсць свая візія таго, як трэба рабіць лятучы універсітэт, якая выказана ў тым ліку ў кнізе. А у Маскевіча ёсць свая візія, і гэта візію падзяляе частка супольнасці. Для мяне гэта было неістотна ў тым сэнсе, што калі гэтыя візіі проста суіснуюць у межах лятучага, яны неяк узаемадзейнічаюць, ну, напрыклад, у межах універсітэцкага семінара. Все яны маюць магчымасць неяк уплываць там і на прыняцце рашэння, і на ўзровень дыскусіі. Але калі пытанне ставіцца рубам, то бок альбо прыходзяць людзі з пэўнай візіяй, альбо зусім не прыходзіць, ну тады мне даводзіцца ставіць таксама пытанне і казаць, што ну, я не магу прыняць там праграму культурнай палітыкі, і чаму я не магу яе прыняць. Вось і ўсё. Конечно, не так ставится. Ну, я гэта так прочитал со слова Маскевича. Максима я недзе не имел рации так Вот читать. в какой-то момент, да, стал вопрос, что знание культурной политики должно быть фильтром для пропуска на семинар. Вот Да. так был там вопрос. А для меня гэта істотное питание по семинару разглядаю як сердце лятучага. Все. А что датычыць аўдыторнай працы, ну, натуральна, там ніхто там, не Вадалашская, не Маскевич не ходит с линейкой и не меряет методологичность мозга. Саша, там вопрос был так, да, что Чакайте, Концептуально? зараз будете робити. Бо ну, вертатися до того, що там було наговорено, я ну, знову-таки не хочу. Да? Ну, мне важно знову-таки позначення. Это можно переводить, в принципе, как бы, формат концептуальной працы. Да? Потому что, когда мы кажем про концепцию университета, и вот ты поделяешь, например, там, то, что ты написал у книжку, и Мацкевич написал. Вот я уже давно как бы, ну, не бачу ніяких сутносних адрозненняў. То есть это інкарпаравана у, ну, як мінімум, маё разуменне того, что там адбываецца. Ну, я працую з пэўнай падходнасцю, я твае ідэі гэтай туды сам сабе нейкім чынам упакаваў. Я не бачу там больш рознасці, там яе няма, ну, для мяне. Это для тебя. Я могу вот патлумачыць. Таму, як бы, калі мы, там, ты настойваеш на пэўнай адрознасці, тады гэта адрознасць і там, ну, вот, канцэптуальная іншасць, яна мусіць быць таксама пазначаная. Да? Вот пра што я кажу. Прычым, ну, як бы, это, ну, радыкальная іншасць мусіць быць, ну, там, выкладзена і бачная. Да? Ну, как бы, вот, ну, гэта не было падобнае на тое, што это ёсць паўтарэнне альбо пераказванне там тых самых ідэяў, ну, там, на новы лад. Да. Вось я. І таму, вот, калі мы запускаем пэўную канцэптуальную працу, то я усе гэтыя адрозненні, якія маюцца, лічу, ну, магчымым рухавіком для гэтай канцэптуальнай працы. І таму, калі мы распачынаем гэта на нейкі новы віток, вот мы пражылі ад кніжкі да сённяшняга часу, ёсць пэўны ўжо там досвед канцэптуальнай працы, як ты кажаш, і практычныя напрацоўкі, ну, як бы, вот, эмпірыка наша. Да? Тады мы мусім, ну, напрыклад, распачаць гэта з, там, вот я просто гэта бачыў, як просто цыклы, як бы, лекцыяў, да? 3 лекции Барковского, 3 лекции Водолажской, там 3 лекции Мацкевича про концепцию летучего университета на сегодняшний час, да, там, які ёсць. И вот вам там 9 семинаров уже можно... Я мусіць кожны казаць про сваё, ты лічыш? А про что вы можете сказать? У вас нават розные разуменні, розная мова, розный досвід. В гэтым сэнсе, што 3 розных погляда на одну справу. Так, 3 розных погляды, як мінімум, могуць паўстаць. Бо я ведаю тое, што ў гэтых двух, у сэнсе, хай яны культурна-палітычных коробкі погляду будуць сказаць пра летучы універсітэт, у іх няма разумення. Ты, як бы, гэта, ну, наступны фокус. Там, Четвертая вот лекция Игоря занята. Ну, там, таксама астатнія ў гэтым сэнсе таксама могуць рабіць тыя самыя ўкіпы. Але што я бачу, што можа, ну, быць пачаткам, то это вот такая рэч. Але вось захоўваць вот эту адрознасць, ну, тут прынцыпова важна. Яка яшчэ для мяне, напрыклад, пэўна ёсць часам складанасць, чаму мне зноў-такі было часам цяжка размаўляць у гэтай дыскусіі.
Я часам пачынаю не разумець сапраўды, калі мне кажуць пра культурную палітыку, што насамрэч маецца на ўвазе. Бо калі, напрыклад, Маскевіч, ну я разумею, што гэта у палемічнай у сэрцах, але кажа, напрыклад, што ва ўсім лятучым універсітэце культурную палітыку разумею толькі я і Вадалажская, но я, напрыклад, тады не зусім разумею, што ж гэта такая за дзіўная культурная палітыка, якую за ўсё ж гэта жыццё існавання універсітэта, нават там ні Егору, ні Шелест там не засвоілі, я ўжо не кажу пра іншых, а ведаюць толькі 2 чалавека. Это для меня уже некий такі містычны досвед. Да? По-другое, я ізноў-таки лічу, што таксама я прачытаў там немало тэкстаў Мацкевіча, там, стасуюся з метадолагамі на працягу 7-8 год, ну і нейкі разуменне, досвед культурнай палітыкі маю. І адпаведна, калі мне кажуць ізноў-таки, што я тут нічога не разумею, я ўжо не ведаю, да, якія крыніцы для вас рэферентны там, где ваша Библия, трэба ткнуць пальцем тогда и сказать, что ось я прочитал, ты уже ведаешь культурную политику, да? Бо калі веда расплываецца, да і цяжка аднесціся. Да і тады трэба, як ведаеце, калі гэта ізноў-таки нейкае рэлігійнае вучэнне, там зразумела. Вось прыходзьце, читайце наши кніжкі, читайце наши катэхізісы, тады вам нешта можа там адкроецца. А калі гэта рацыянальнае вучэнне, яно мусіць там выкласціся, ну, ледзьве не па пунктах. 1, 2, 3, 4, 5. І тады... Пункты университет, партия, газета. 6. Государственная европеизация. Да, еще. Это мафия, 3 на 3. И наша ситуация вообще. 3 на 3, 9, понимаешь? Мне кажется, я гэтага не разумею, напрыклад. Мне уже становится дзіўна, а што конкретно я там не разумею, і мне тады цікава, как Андрей, напрыклад, выйшаў і сказал: Павел, ты не разумеешь в культурной палітыцы гэта і гэта. Павел, я тебе скажу, да. Знаешь, как бы культурная политика это не веда, да, то есть она основана на деятельностном подходе. Так, значит, Зараз как бы хутка патлумачыш. тоже, да, я думаю, что и когда Москвич говорит, что как бы только он и Водолажская, это значит, что только его и Водолажское действием это является основанием концептуальным, да? А все остальные, значит, мимо. А все остальные их не используют. Да? Это Калі Оксана кажет, что она культовую культурную политику, она не мает. Да. Ну, Ладно. ведаеш, ну, просто... Не получится так. Садись 2. Я до таго, што калі ну, уявіць сабе, што у нас ёсць некалькі канцэптуальна адрозных поглядаў, то акрамя выкладання нейкіх поглядаў саміх па сабе, ну, натуральным было б тады суаднясенне розных людзей да таго, што выкладзена іншым. Да? Тому якби ад цябе таксама мусіць быць даклад, як я разумею культурную палітыку, як ад Мацкевіча, як я разумею логіку Барковскага. Да? Ну, ці герменеўтыку, калі ты кажаш, што гэта падыход, і гэтыя падыходы супрацьлеглыя, тады мусіць быць на пазначэнне кагосьці пра тое, што ты кажаш. Да? Там, Таніна у адносінах да абодвух вас. Вот я б это натуральным бачу. І тады гэта можна нейкім чынам туды суадносіць. Што ты не разумееш, ці што ты разумееш правільна. Ну добра, крацей, гэта все у нас выліваецца ў тое, што таксама можа быць машыном фарматам працы універсітэцкага семінара ў той ці іншай змястоўнасці. Нет, он Андрей про другое говорил, что там правильно цикл лекций, нет? Не, ну гэта розныя рэчы. Просто балды, докладаў, як хаціце. Просто, я так думаю, што як адзін з магчымых фарматаў гэта магло быць. Гэта пачыналася з цыклу лекцыяў, гэта можа быць паўторана на наступным вітку пэўным чынам. Але гэта такая просто працоўная прапанова. Можна не так рабіць. Можно там, диспут устроить. Да. Яшчэ пытанне, потому что у меня есть еще комментарии мои. Есть вопрос немножко уходящий, можно я его задам? Павел может не отвечать, в принципе. Скажи, Павел, твоя идентичность философа, она остается таковой, да? И каким образом видишь ли ты вообще в
В летучем философскую составляющую в каком виде, собственно, она здесь может быть представлена? Та составляющая, которая не имеет отношения к деятельностному подходу, культурной политике и так далее. Или каким-то образом все равно философия в чем бы лице, там, в какой-то специализации бы она ни была, она должна каким-то образом относиться к культурной политике, к чему еще, к университету как таковому, его строительству и так далее. Или это какая-то маргинальная будет деятельность по краям, либо как бы она вписана в деятельностный подход, либо еще как-то. Розумієш, Галя, от з самого початку, коли я долучився до ідеї побудови летучого університету, я для себе бачу некое такое выразное место и наогул заходил с того, что университет, який мы будуем, он не мусит быть университетом некой одного виду деятельности, одного вида мышления. Пока я вижу... Это суперечить нават позиции методологичной супольности, бо для их потраплению один вид мышления это так само, як я так разумею, это так само фейл, певный фейл. І в гэтым сэнсе тое, што ва універсітэце існуюць розныя там практыкі, розныя тыпы мыслення, гэта якраз лепшае, што зможа быць з універсітэтам. Причем могут быть несопоставимые совершенно. Ну, магчыма, што яны ў сваёй практыцы там так арыентуюцца на рознае, да? Але в гэтым сэнсе я і не лічу, што гэта павінна быць ўжо цалкам такія незалежныя друг ад друга, што яны нават і ведаць аднога не ведаюць. Как ты видишь философию в летучем итоге все-таки, если видишь? Ну, вось так, як она тут пакуль што адбывалася ўвесь гэты час. То бок гэта пэўная форма зноў-такі мыслення і дзейнасці, якая реалізуе свае там уласныя задачи і мэты, але тым не менш ставіцца і да пытанняў... Философия формы деятельности, это, ну, для меня, например, это не так. Ну, это твое. А это твое, понимаешь? Так вот, как бы и вопрос, в чем философия, как она может существовать? В форме деятельности, деятельностного подхода, опять же, получается. Мы это можем посвятить особо семинар. Деятельностный подход и деятельность это не есть тождественно. Философия и деятельность. Ну, это немножко оксюморон для меня, например. Я разумею твое питание, Галя, я хочу как бы, снять основное твое питание. Не, я не лечу, что философия повинна зависеть методологией у летучего университета. Окей. Є ще питання? Коментарі? Ася. Павел, вот из того, что я видела в этом длинном предисловии к этому мероприятию, да, там было в том числе, из неозвученного, там звучала такая мысль, что часть преподавателей, которые хотели бы участвовать в процессе развития летучего университета, и у них есть какое-то другое видение, они не допускаются, ну, в смысле, не допускаются, не имеют возможности реализовать свои идеи, что-то в этом роде, да, которые другие по отношению к тому, что сейчас происходит. Но я, к сожалению, опоздала, поэтому не могу целиком полностью оценить то, что было. Но из того, что я слышала, вы рассказывали в основном, когда говорили про развитие, про видение развития, вы рассказывали в основном о тех направлениях, которые уже реализуются. Ну, например, тоже блокчейн, да, то, что происходило там в формате игры, дальше семинара, еще каких-то вещей, которые, констатируются как должное, в стиле, почему еще не, но без, скажем, формулировки, а как надо, да? То есть, если, может быть, вы можете обозначить еще, какие все-таки направления, которые отличны от того, что сейчас в резолюции есть, которые не получили развития, да? Касаются технических, вы говорили, что есть там, из того, что я услышала, там есть развитие, которое, в смысле, направления, которые касаются такого большего обеспечения функционирования университета, да, то есть то, что сейчас невозможно, что есть какие-то другие идеи, которые сейчас не реализуются. Какие это другие идеи, да? Вот. И второй вопрос тогда, в какой форме вы видите, скажем, подход, в смысле, реализацию этих идей, выход на уровень принятия решений, что мешает их реализовывать? Действительно, например, там рабочая группа, в качестве того, что я слышала, про рабочую группу, да, которая, то есть, условно, видите ли вы, правильно я поняла, что вы видите, например, эту рабочую группу, по которой несколько раз говорили, как какую-то, как в перспективе какую-то такую структуру, которая создаст предложения, которые могут дальше уже каким-то образом реализовываться. Что это должно быть вообще? Как оно должно быть?
знову таки, по особистым причинах я вельми зацікавлений, как не сидеть тут до ночи, и обещал Сергею, что я не буду сидеть тут до ночи. Але калі коротко, так, сапраўды гэта пытанне про то, как такая рабочая группа стварыла прапановы, конкретные прапановы для того, каб іх могла ухваліць ужо цалкам наша універсітэцкая супольнасць. І каб гэтыя прапановы былі для нас вырашэннем тых абмежаванняў, тых пытанняў, якія існуюць зараз як пэўныя праблемы ці выклікі для развіцця летучага. А якія ўжо гэтыя формы, я б зараз не хацеў про гэта казаць, бо гэта асобная дыскусія і... Ну хорошо, но тогда тоже вообще, ну, если, допустим, ну как, я не знаю, кем и как можно принять решение. Что мешает остаться рабочей группе, которая там через полгода или через 3 месяца напишет вот в рассылку, не почему мы еще не, а допустим раз предложение, 2 предложения, 3 предложения, давайте обсудим. То есть в чем сейчас это? Может ли это быть сделано? У нашым жаданні я ў дадзеным выпадку вынес гэта ўжо на публічнае абмеркаванне. Калі гэта атрымае падтрымку супольнасці, калі мне скажуць я готовы, значит яна робіцца. Калі скажут, никто не готовы, ну, значит, в лепшем выпадку скажу, ну, добра, я сам трошки подумаю, может быть, потом что-то Татьяне расскажу. Ну, калі гэта цікава мне там і Татьяне, якая, ну, змушаная просто шукаць ресурсы, змушаная нешта рабіць. Абсолютно не змушаная. Шелест. Кто интересно ее смущает? Да. Сама собі. У меня такое, ну вот, как бы отношение, что я поняла, собственно, из этого разговора, чего не понимала, как бы из переписки в том числе, потому что, ну, я, например, не понимала повода для всего случившегося, всего разгоревшегося, который формулировался как раз, ну, как-то зацикливался и концентрировался на, как бы, теме университетского семинара. Вот сегодня из того, что Павел рассказал, как бы, ну, до меня дошло, как бы, почему ну, там, он возвращался к этому все время, хотя мне все время казалось, что дискуссия идет на самом деле про другое. И, видимо, мы, ну, как бы, по-разному понимаем, ну, я, по крайней мере, немножко по-другому понимаю, собственно, цели и формат университетского семинара и то, как бы, что на нем возможно, что на нем невозможно. То есть в прошлом году у нас тоже был университетский семинар, который не был посвящен обсуждению, ну вот именно обсуждению там, стратегического развития университета, идеи университета как таковой, каким-то там, ну вот, вопросам более или менее крупного характера, как бы, он был уже в другом формате. Но поскольку, ну, тогда этот формат как бы был нормален. И то, что университетский семинар, как и там, ну, как бы еще какие-то наши форматы, это одно из мест управления там, развитием летучего, вот для меня как бы совершенно не обозначает, что на нем, ну, как-то обсуждаются только там, стратегические или тактические вопросы развития летучего. И мне казалось, что, ну, это совершенно нормально, что какой-то период был посвящен именно этому, а потом, точно так же, как наши игры перестали проводиться про университет, а стали проводиться по проблемам, которые как бы мыслят университет, точно так же университетский семинар как бы пришел в, ну, как бы другой формат, работая в другом режиме. В этом смысле, ну, опять же, мне казалось, что ничего как это, не мешает в любой момент, ну, как-то воззвать к жизни тот университетский семинар, который, ну, вот, двигает как раз мышление про сам университет, рефлексию, как бы все эти самые. Да-да-да. Но это я просто про этот самый. Там в самом начале как бы был разговор про то, что если у нас нету, ну, вот, материала для университетского семинара вот такого, который про университет и про развитие университета, летучего университета, то как бы не надо называть другие вещи университетским семинаром. Вот для меня как бы это, ну, расходится с моим представлением, потому что и университетский семинар прошлого сезона, и университетский семинар этого сезона, ну вот по заявке, по проблематике, как он заявлялся, для меня точно так же университетский семинар, который задает развитие летучего в том числе, просто на другом материале. Но раз вот этот формат про рефлексию движения как бы, университетского семинара, он как бы вызван к жизни, то, ну, как бы это хорошо на самом деле, ну, что это есть. Но единственное, что вот из всего, что прозвучало, я вижу рабочую задачу, ну, то есть как бы задачу на как бы, вот, создание как бы, рабочих групп, которые проработают какие-то темы, а не на сам семинар. И я вот все, что понимаю про это, да, причем как бы для всех тем, вот для всех, для 4, и про финансы, и про концепцию образования, и про то, надо ли надо разбираться как бы, с исследованиями, отвечать на какой-то там вызов, которого, ну, я, честно говоря, не слышу, ну, в смысле вот такого внешнего вызова. И даже про блокчейн, я бы сказала, что нам, ну, как бы глупо начинать обсуждать, как мне кажется, неправильно начинать обсуждать эти темы как бы вот как-то последовательно, не, ну, как бы действительно восстановив в
в каком месте понимания университета как целого мы сейчас находимся. И поэтому вот, что мне кажется сейчас адекватно, ну это мое отношение как бы, к дальнейшему движению, это вот предложение Андрея. То есть попытка восстановить, как бы, особенно если они разные, ну как бы если у нас разошлись как бы за это время представления, и они как бы у каждого обогащены собственным каким-то опытом, попытка восстановить как бы целостное видение университета из хотя бы ну как бы некоторых позиций, некоторых фокусов. И тогда вот восстановив это и разобравшись с этим, мы могли бы, наверное, ну вот чего-то как бы уже осмысленно начинать работать, если как бы про это проявится инициатива, опять же, потому что нужно, чтобы люди про это работали. Вот по тем темам, всем ли или там некоторым из них, которые были обозначены как, ну, как бы важные и актуальны. Вот так мне кажется. Мне реакцию можна позначити? Можно. Ну, по першому блоку того, що доказала, я натурально не зовсім згодний. Что это задачи, да? Не, з тим, що університетський семінар у минулому сезоні, у гэтым сезоні, і він так само університетський. В тим сенсі, що якраз минулий сезон я допускаю навіть як університетський семінар, тому що там ми вирішали досить актуальне питання самого літучого. Ми там розбирали, коли ви пам'ятаєте, то, як ажиттєвляється діяльність, адукаційна діяльність, бягуча адукаційна діяльність у яе існуючому форматі. І для мяне гэта былі ўсе напрацоўкі якраз у капілку концепции адукации. Тому я супраць гэтага ніяк не мог выступаць. Для мяне гэта былі змястоўныя рэчы. А вось тое, што сёння я ўжо казаў, для мяне гэта ну, хутчэй такія агульныя разважанні па ўсё. Вось у чым моё адрозненне. По другому пункту, што датычыць пачатку, я з табой нават магу пагадзіцца, што калі ў гэтым ёсць сёння патрэба, можа быць, нам варта вярнуцца да таго, што мы зрабілі 8 год таму, тады зрабілі нейкі зрэз свайго разумення лятучага, ну проста універсітэта. Можа быць, сёння ізноў настаў час, каб нам ізноў-такі вярнуцца да гэтай тэмы і зноў для сябе паставіць тое ж самае пытанне. А ці ёсць універсітэт тым, пра што мы думалі 8 год таму, ці змянілася гэтае наше бачанне, ці змянілася наша камунікацыя, падыходнасць нейкая да гэтага ўсяго. Можа, гэта сапраўды мае сэнс. Проста, з іншага боку, я б не хацеў, каб такія досыць істотныя рэчы, як, па-першае, пытанне з канферэнцыі, якое проста час падціскае, ці пытанне наконт фінансавання адкладаліся на нейкі няпэўны зусім тэрмін. Бо чым больш мы адцягваем, тым нейкія рэчы пазней цяжэй вырашаць. Мне очень понравилось предложение Андрея. Если возвращаться к семинару прошлого года, то, в общем-то, это было мое предложение, чтобы школы каждая себя презентовала. И, может быть, я недостаточно концептуально это озвучила, но моя задача была как раз именно, чтобы школы нашли какую-то общую точку соприкосновения, потому что меня очень заботило то, что каждая школа идет в своем направлении. С одной стороны, это замечательно, но с другой стороны, каким образом они все пересекаются в летучем университете, я даже для себя, так сказать, побывав во всех школах, не могла никак определить. И поэтому, может быть, очень хорошо, что мы вернемся действительно к этой точке сборки, вернемся к концепции университета, к культурной политике, потому что, в общем-то, у нас преподавательский состав появился уже после того, как все вот эти обсуждения прошли. И я так понимаю, что, в общем-то, люди не до конца себе представляют, что есть летучий университет, каковы его задачи, каким образом вписываются туда даже те же школы, которые у нас сегодня есть. И поэтому вот эти разные концепции, которые предложил Андрей изложить, мне кажется, что в рамках семинара летучего университета это было бы очень актуально сегодня. Что касается предложения Павла по поводу финансирования и обсуждения, что там еще, какой второй вопрос?
конференции, то мне кажется, что это можно просто, поскольку это группы какие-то все равно должны обсуждать, это может идти параллельно. Ну вот я так думаю. Я так? Ну, я еще хотела. Ну, можешь потом. Могу. Я коротко. У меня 4 пункти тут. Перше, що мені подобається? Мені подобається консервативна революція у сенсі вертання до коштовності, там базових підставових речей там літучого університету, обміркування там вот этого концептуального тренда, куди ми рухаємося, будуваність рефлексії розвиття, це те, що було сутнісним, ну і справді є там певне адчуванне, што гэта трошки страчна, адчуванне ёсць гэтае таму, і ўся гэтая бадзяга развіваецца таму, што летучы універсітэт пэўны час існаваў у вельмі спакойным асяроддзі. Ніхто нас не цкаваў. Ну, ніхто не наезжал там на нас, да. И тут мы пришли, наехали там на людей там з кола, ну, до якога мы увогуле нават не хотели относиться, вот, не хотели ничего там робить, але вымушаныя былі рабіць, бо гэта была там публічная ситуация, где мы не могли не реагировать, и зреагавалі, и атрымалі за гэта по голове, у самой брутальной, гнюсной форме, якая вот была магчымая у выглядзе реакции. И где одним з питанням было там, а где же ваша концепция? Вот вы хаете наш национальный университет, а где ваша концепция? И у нас нема такой концепции, за 9 годов книжка состарела, и мы больше не можем махать книжкой. Да? И вот тут з'является, вот нема концепции, мы начинаем страдать и грызтись поміж собой. Это вельми добрая нагода вернуться до коштовности. Консервативная революция наперед. Другой пункт. Что мне не падабаецца у адрозненне ад консервативной революции, это адценні того, про что Павел кажа. Ну, в сенсе, все добра, але ёсць нюансы. Да? Гэтыя нюансы у тым ліку, ну, вот, пэўным такім мадальнасці гаварэння там, ну, па фінансавыя рэчы. Там, мы вымушаныя кіравацца бюджэтам. Ну, да ні хрена. Мы ніколі не кіруемся бюджетом. У нас эти бюджетные рамки ніколі не задают сутнасць нашего пытання. Пытання нашего існавання. Калі вы хочаце, там, мы выкарыстоўваем любые магчымасці перакраіць ўсё, што нам патрапляе под руку под нужды летучага універсітэта, якія ёсць нашымі мэтамі і патрэбамі, а далей усё астатнім просто выкарыстоўваем под гэта. Нема ніякай зададзенасці бюджэтнай у том, што мы робім. Па-першае, по-другое, ресурсы, якія тут ёсць, это у асноўным не бюджэтныя ресурсы, а, прабачце, волонтэрскі труд людзей. Это праца, якія людзі інвестуюць сюды бясплатна, ходзячы на розныя курсы, арганізуючы іх, робячы тое, што яны хочуць рабіць не за грошы. Ніхто ім тут не плаціць. Таму хорошо или плохо? Это добра, это ўвогуле выдатна для мяне як такое. І гэта дазваляе нам быць свабоднымі ў гэтым сэнсе. Гэта не значыць, што зноў-такі фінансавае пытанне як такое не мусіць там вырашацца і не мусіць вырашацца на іншым узроўні. Але просто не трэба звужаць гэтае рэчы да грантово-бюджетных рэчаў. Вот это мне просто... Я радикализовал, ты радикализовал зараз. Ну, тым не менш. Ну, можна про гэта разбірацца, але просто трэба сур'ёзна гэта абмяркоўваць, а не займацца выдумываннем некаторых рэчаў. По-трэцяе, што мне таксама не падаецца, форма рэалізацыі. Да, вот, задачная форма реализацию, давайте зробім працоўную группу. Это вот, каб пахараніць добрую рэч, трэба стварыць спецыяльную камісію, якая будзе займацца гэтай рэччю. Это вот не будзе працаваць, тому што не будзе. У летучым універсітэце я уже удзельнічаў у штук 5, напэўна, працоўных групаў, якія мы пахаранілі, і яны нічога не зрабілі. По піару там была група, по фінансаванню пасля нейкіх праектных сесіяў былі групы. Я з Асі нават у нейкай групе удзельнічаў там по інтэрфейсу універсітэта. Група до халеры груп. Таму
У сэнсе, калі мы хочам абмяркоўваць пытанне бюджэту і рэсурсныя там, пытанні тычка універсітэта, окей, я гатовы, бо як цэнтр еўрапейскай трансфармацыі, я нават пэўную частку цэнтра заточваў на тое, каб забяспечваць летучы універсітэт грашыма. Хто гэтым цікавіўся? Я супраць формы такой, як праектная група, і так далее. Калі ёсць жаданне і па свістку твайму там зберуцца людзі, то я прыйду, да? Але гэта мусіць быць... Не называй гэта праектнай групай, назови семінарам, ці чым заўгодна. Окей, мне не пофіг, як гэта называць, я просто не веру, што праектная група як форма можаш там штосьці вырашыць, самая па сабе, без пэўнай арганізацыі і інвестыцыяў у гэта. Таму калі ты бярэшся за гэта, ты кажаш, што я буду гэта рабіць, то ты натуральна, што калі я буду гэта абвяшчаю, я гэта кажу, што я гэта магу зараз узначальваць. Арганізацыю. Добра, таму у пэўнай сэнсе тады, калі такія рэчы про канцэпцыю я менш магу, все 4 сказаў, што фінансавую устойчивасць магу. Про блокчейн. Семінар по блокчейну мае там пэўныя свае задачы, сэнс і рамкі арганізацыі. Яго нельга нагрузіць нейкімі іншымі задачамі. Але што можна зрабіць семінарам про блокчейн універсітэтам, это нейкую з наступных сесіяў праектных летучага універсітэта, як мы думалі про канцэпцыю адукацыі, про форму існавання, можна просто разгуляць у сітуацыі жывога праектавання на тэхналогіі блокчейн. Я просто думаю, для того, каб нам гэта разыгрываць, нам трэба хаця б зразумець што-небудзь про гэты блокчейн, апроч фармальных гэтых самых. І сэнс гэтага семінара быў якраз у гэтым. У тым, каб разабраць яго чаму гэта не скаардынаваць з тым, што я прапанаваў. Бо я прапанаваў таксама разабрацца з канкрэтным пытаннем. Ці можна блокчейн выкарыстоўваць? Я вам зараз магу сказаць, можна. Нам трэба досыць чалавек, які кваліфікавана пра гэта будуць размаўляць. Бо Андрей Мельнікаў прекрасны чалавек, але ён задачкі вырашае. Я просто зноў-таки про то, што можна, што нельга. Ёсць семінар, які разбіраецца зноў-таки сутнасцю, і калі мы будзем што-небудзь будаваць на блокчейн, то натуральна гэты семінар зараз напрацуе матэрыял, які трэба будзе засвоіць перад, напрыклад, праектнай сесіяй, а потым пагуляцца, бо сам блокчейн, можа нічога не пабудуем, але гэта просто вельмі добры спосаб з іншай кропкі погляду, цалкам адрозныя ад таго, што мы выкарыстоўвалі раней, паглядзець на сутнасць працэсаў ва універсітэце, таго гэта як можа быць уладкавана. Это просто можа там пытанне не тым нават, каб гэта вывучыць, то, што там атрымаецца. Там лепш удзельнічаць. Прынамсі, калі ёсць магчымасць размаўляць з гэтымі людзьмі, якія з гэтым працуюць, ты можаш задаваць там пытанні, якія ці там штосьці разварочваць. Бо іначай прыходзіць распавядаць, што... На жаль, не ў усіх атрымліваецца магчымасць удзельнічаць. Ва ўсіх працэсах. Ёсць відэа, ёсць матэрыялы, якія таксама трэба там нейкія падзельнікі, таму што адзін я не спраўляюся просто нават з інвентарызацыяй таго, што там з'яўляецца. Я не магу пісаць гэта адзін, суміруючы. Я не магу абрызаць гэтыя відэа адзін. Таму трэба ўкладанне туды людзей, якія маглі з гэтым працаваць. Таму Таня мае рацыю, удзел гэта найлепшае тут. Все, Таня. У меня так само было 4 пункты. Першае, можем уже не говорить про гэта про вяртанне да фармату. Я не бачу ніякіх праблем, апроч матывацыі і прысутнасці і удзельнікаў. Калі гэта ёсць, няма праблем. Другое, гэта звязана, две тэмы, якія пазначаны, фактычна тут як асноўныя ідуць, па якіх я б хацела троху сказаць. Першае, гэта пра фінансы. Гэта, вельмі балючая сапраўды тэма, в сэнсе важная, тым больш, калі мы кажам не пра старыя падыходы, пошукі, а нешта іншае. Адзінае, што мяне тут хвалюе, чаму я дасюль ніяк з гэтым не магу
скруціць гэтую тэму, бо я дасюль не магу для сябе сфармуляваць. У якім фармаце гэта магчыма, таму што ну, з аднаго боку ты правильно кажаш, што это можна пахараніць все этой працоўнай групы, з другого боку я не ўяўляю сабе абмеркавання гэтых пытанняў у фармаце адкрытага семінара. І карацей, у мяне тут галоўная праблема. Гэта кампетэнцыя і адказнасць удзельнікаў. Кампетэнцыя ў сэнсе, ну, як бы, каб гэта былі, ну, зразумела, можна устроіць спачатку там эту сесію этих ідэяў, але ну, пасля гэтага гэтыя ідэі трэба прапрацоўваць. І гэта, ну, як бы, і гэта ўсё, скажем так, шчыра не ў нашай кампетэнцыі. Ну, як бы, ніхто з нас, ну, як бы, не працуе з гэтымі рэчамі. Гэта значыць, што трэба разбірацца, лезть, ну, як бы, і з гэтым, гэта першае. Другое, пра адказнасць, ну, апроч таго, што ну, взяць на сябе гэтую працу, гэта яшчэ, ну, прабачце, бяспека. Ну, так ці інакш, гэта пытанне бяспекі, якое, ну, як бы, не толькі там маёй і это самае, але і вашай. Всіх, хто так ці інакш удзельнічае ў абменных працэсах. Таму, ну, і гэта, ну, як бы, для мяне гэта вось пытанне гэтага, ну, просто там, давайте соберемся все, хто хоча это паабмеркаваць, ну, я... Таму, я тобой казаў паскучы так, пра рабочую групу. Таму, вось, ну, як бы, паколькі мне гэтага скепсісу ўжо там другі год дофіга, то я, ну, як бы, зразумела, што, Павла, калі, ну, як бы, гэта будзе арганізавана, я зразумела ў гэтым буду удзельнічаць. І, ну, як бы, магу там распавесці ўсё, што ведаю, што не ведаю і гэтак далей, но вось, я просто разумею, што у мяне не хопіць гэтага імпэту сабраць, бо, ну, як бы, ну, вось, гэта другое. Трэцяе, гэта пра концепцию адукацыі, тут шмат уже сказали. Ну, для мяне, па-першае, канцэпцыя адукацыі убудавана. Па-першае, яна ў мяне ёсць. Ну, як, вось, калі я кажу пра канцэпцыю, гэта не пра паперу, а пра, ну, тое, на базе чаго, ну, прынамсі, я бачу гэты універсітэт і дзейнічаю. І яна ёсць, і яна досыць, ну, як бы, яна сапраўды прадстаўлена ў розных гэтых месцах, яна пэўным чынам развіваецца. Для мяне яна стаіць на падставах метадалагічных, да, культурна-палітычных падставах. Нават для Ольгі магу пералічыць 3 пункты. І, ну, як бы, і для мяне дасюль яна, ну, як бы, развіваецца, узбагачаецца досведам, ну, і гэтак далей, але, ну, як бы, гэта пакуль для мяне, ну, для мяне няма пакуль нічога, чтоб, ну, чтоб я сказала, ну, все, тое, што, ну, як бы, напрацавана ў парадыгме педагагічнай, педагогікі, да, а не тэхніках, у, як бы, гульнёвым падыходзе і ў метадалагічным змесце адукацыі для мяне, яны пакуль не праблематызаваны. Это не значит, што яны рэалізаваны, але не праблематызаваны. Таму, ну, як бы, мне, я згодна, што нам варта вярнуцца да гэтага пытання, ну, можа выкласці яго, ну, не больш, зноў, яшчэ раз, ну, прэгнантна і гэтак далей. І, ну, шчыра скажу, мне падаецца, што гэта і правільна, і канструктыўна, і, ну, як бы, для развіцця. Было б варта, калі б мы не спрабавалі там сесть разам адразу штосьці сканструяваць, а якраз развялі, ну, там, розныя падыходы. Мне асабіста значна, ну, як бы, прасцей і, ну, не прасцей, а, як бы, натуральней, да, казаць пра сваё там гледжанне, свой падыход. І не, можна пачынаць не з мяне. Ну, тут пытанне пра тое, што, ну, як бы, мне значна прасцей, мне падаецца, увогуле прасцей працаваць і дамаўляцца, і, ну, штосьці развіваць, калі мы, ну, прапануем розныя там праграмы, розныя бачанні, і потым, ну, неяк штосьці знаходзім. Калі мы адразу спрабуем гэта ўсё, ну, в нейкую кучку... Я прапановал толькі таму, што думаў, што ні ў кога няма цэльнай канцэпцыі ў галаве. Калі ў цябе ёсць больш-менш цэльная, калі ласка, пачаць сабе, гэта... Мне падаецца, што ў мяне ёсць цэльная і, ну, і, як бы... Одна концепция есть. А своє ощущение у тебя до поглядов Барковского есть? Я ведаю погляды Барковского, я ведаю, усе не ведаю пра філасофскую герменэўтычную. Я ведаю погляды Барковского, выкладзеныя ў гэтай кнізе. Ну, і там ведаю шэраг захадаў, якія ён... Да, у меня ёсць адносіны да гэтага. Прычым штосьці, мне падаецца, там, слушным і, ну, як бы, зразумелым і, ну... Ёсць ці ёсць? Ну, а ёсць тое, што я, ну, як бы, лічу, там, не слушным. Тебе ўсё? І трэцяе, не, пра... Фактычна пра арганізацыйныя формы. Ну, цяпер гэта ўсё трэба
каб хто-нибудь узяўся за гэта. Вось. І ну, як бы, без гэтага пытання, ну, там, фактычна, хто будзе кіраваць універсітэцкім семінарам, мы нікуды не... Я прапановала не сыходзіць з гэтага месца, інакш гэта просто, ну, будзе... Это я что ты включаешь у значения кіраваць семінарам? Я ну, включаю наступнае, што калі мы там прысвячаем, пераводзім семінар на абмеркаванне пытанняў універсітэта, у нас ёсць там 3 тэмы, одна з якіх ці то працоўная група, ці то самая канферэнцыя, як, ну, твоя прапанова, я, в прынцыпе, її падтрымліваю, калі нам ёсць што абмеркаваць змястоўна, то давайте абмеркуем. І вось, ну, гэтая праца з канцэпцыяй, гэта просто трэба, ну, як бы, камусьці казаць, я вось, ну, як бы, гэта веду, там, расфасаваць, прызначыць, ну, і, как бы, план, распрацаваць план. Кіраўнік семінара, як бы, ну, ты не все що докладывают. Это, ну, і некое утрыманне стратэгічнай лініі, пазначэнне, як бы, тэма, там, дамова з дакладчыкамі, як мінімум, ну, і, ну, некое, там, ну, рефлексіўнае згортванне того, што, як бы, робіцца на семінар. Ну, як мінімум, 3 функції. Я прапанавала табе... Знаешь, Таня, я тут не супаць, кроме того, что я разумею, что я завжди вельмі шмат на себе бяру. У нас кандидатура есть, Игорь Подходин. Низовое предложение. Не надо давить. Ну, предложить-то мы можем, давить мы не можем. Я свою рацию, свои погляды давёў. Калі хтосьці у дадзеным выпадку можа выступіць перадусім як арганізатар, тэхнічны арганізатар, і яму гэта не будзе, ну, вяліка распачыняць. Я б казала не про тэхнічнага, а про змістовную организацию. Да? Да. У нас есть помешкание, у нас есть тэхнічна, у нас есть тэхнікі. Ну, да, ну, тады так, тады тэхнічна. Ну, гэта просто там вырашэнне пытання, хто там наступны, там, дамаўленне з імі. Ну, і як бы там абвесткі нейкія, ну, прынамсі. Бо логіка працэсу ўсё адно будзе задавацца не толькі вось тымі ж стратэгіямі, што ў нас сёння гучалі, але тым, якія ў нас будуць фактычныя. І хтосьці заўсёды як бы гэтым кіруе. Ну, так ці інакш. Вось, я б не хацела гэтым кіраваць. Ну, я разумею. Ну, таму я кажу, калі іншых кандыдатур не будзе, ну, возьму на сябе натуральна я, бо я всю гэтую кашу заварю. Ладно. Я буду вам помогать, Павел. Калі ёсць іншыя кандыдатуры, калі вас. Таня, це все? Да. Иван. Ну, касательно моего первого вопроса, ну, то есть, что, Павел, ты вынес из той, ну, поскольку ты обозначил, что это с коммуникацией, проблема коммуникации, ну, так обобщив, мне кажется, все-таки университетский семинар пригоден для обсуждения в том числе этих вещей, тем более на моей памяти был университетский семинар, который был посвящен ценностям, да, и там, ну, было, скажем так, постановлено, что как-то глупо обсуждать ценности, что, ну, когда есть конфликт, то как раз в конфликте сталкиваются ценности. Иван, правильно я понимаю, что ты, как член академического сообщества, предлагаешь Павлу Барковскому, как руководителю университетского семинара, один из докладов в эту программу, который связан с теми вопросами, которые ты сейчас обсуждаешь? Никак. Нет, я тему докладываю. Сделать это Краткое содержание предметом обсуждения университетского семинара, попытавшись из этой ситуации конфликта вынести что-либо ценное именно для, пусть даже этоса, там, академической супольности. Ну, это так прапанова с твоим докладом, тебе это просто прапанова для всех. Ну, это такое возражение, что это не тема для обсуждения. Не, я сказал, это не тема для сегодняшнего меркавання на мой погляд. Я не казал, я наоборот сказал, что это магчымая тема для разбирательства, для специального посещения этого іншого формата. Калі ты хочешь поставить такое пытанне и пропоновать его для меркавання, став тады. Калі не, ты наогул, да, можно. Окей. Ну, потенциально, да. Второе, это про то, что там семинар
Арка, который сейчас идет, он, мол, Мы вообще ему найдем университет. место, не волнуйся. Я не сказал, что не потребно, я сказал, просто не называйте университетским, называйте Вот просто я- арка и все. А я это как раз считаю, что вполне себе университетский, поскольку он обнажает миссию университета думать не только самого себя, но и что-то вовне. И это такой поисковый семинар, как бы. Что? Ничего. Вышел, Я наконец-то. не думаю, что у нас будет проблема рынка обозначимости и Я одному, и думаю, другому. да, это не- И, ну, как бы, То есть вопрос закрытия его не стоит. Как бы. ну, только если мы не знаем, Только чем если заняться далее. Маскевич, там, типа, Пол захочет закрыть, да? это Да. Окей. Ну и Не третье надо насчет лучше. там блокчейн университета. Ну, пока там, конечно, когда Андрей сказал, что это как скорее экспериментально такое, то оно отчасти это смягчило мою готовящуюся критику. Нужно, чтобы те, кто не понимает, что такое блокчейн, везде, где встречается слово блокчейн, можно заменить Excel-табличка с общим доступом. Да? И вот как только вы это заменяете, да, Отличная вот, концепция Сразу можете университета. представить вот можете представить себе Весь университет эффект. на блокчейн, да, как бы, Не пам'ятайте, это повинна ще Excel табличка, якої нельзя вносить зміни. она, не, там можно, просто она сохраняет всю историю. И вот Google Docs как бы вопрос этот решает. Вот просто, чтобы вы как это понимали, что это никакая не магия там. Нет, ну, конечно, не магия. Но вот то, что вокруг него как это, в гуманитарной сфере разворачивается, вот то, что сейчас происходит изучение на блокчейне этих семинарах, вот оно как бы достойно. И действительно как какая-то экспериментальная лаборатория в игровом формате, типа давайте попробуем замыслить некое университет будущего, она как бы продуктивна, но вот чтобы немножко снизить градус ожидания от того, что там золотые реки, там как бы фандрайзинг там связано. Вот, ну, вот такой мой. А мы прапановваем гэта вынести на абмеркаванне, а не дакладна. Онлайн-платформа. До речі, з Андреєм ми тоді обмірковували на літом, коли була у нас тут зустріча на подворку, обмірковували тим ліку і можливість зробити гульню, но некий ось такий практичний формат, зв'язаний з запрацовкою той самої пропанови конвейера інновацій, які вельми так распрацоўваў на гэтай гульні, і вось гэта таксама магчымы цікавы фармат дзейнасці, які можна было б запусціць у лятучу. Добра. Ёсць яшчэ нейкія заўвагі? Коротко. На фонд руководителя вот этого цикла семинара. То есть я предлагаю Игоря Подпорина. Как ты можешь предлагать? Себя предложить. Себя не могу. И Подпорина не может. А Да, Игорь тут просто все у нас по самовызначению. Хто хоче, той Да. попробує. Калі Ігор вызначыцца ў гэтай ролі, Он сместит. сместит, не уверен, А ты мне право... зараз я просто хочу, каб Павел выказаўся на того, што было сказано і што ён яшчэ хоча сказаць апошняе, і на гэтым тут завяршаем. Я уже не хочу далей зараз доўжыць гэтую дыскусію, бо было і так шмат сказано, я б хацеў пару практычных момантаў скончыць. Па-першае, калі ўжо пакуль што я безальтэрнатыўна ёсць галоўны кандыдат на кіраўніка універсітэцкага семінара, то натуральна мне б хацелася прапанаваць на наступны універсітэцкі семінар. Я, правда, не ведаю, ці пацягнем мы яго да Новага года, ці ўжо Не, лепш не потягнем. Уже после нового. пасля У Новага нас года. праз тыдзень, ну, Да. в смысле, праз два. Ну, зразумела. Десь там приблизно 14-го, да? 14-го, умовно Я кажучи. взяла на себя эти технические вопросы, мы их с вами обсудим. Да. Вось гэты першы семінар я б хацеў ўсё ж таки прысвяціць пытанню зімовай канферэнцыі і з пункту гледжання яе рэсурснай базы, і што б мы маглі зрабіць, каб яна адбылася, і з пункту гледжання перадусім канцэпцыі. Ну, вось я выказаў свой анонс, я магу там зрабіць больш разгорнутую яго прэзентацыю. Ну і чакаю, што магчыма у кагосьці ёсць альтэрнатыўныя прапановы ці нейкія карэкцыі да таго, што я прапановваў у гэтым выпадку. І па-другое, я таксама лічу, што прынамсі для мяне істотна было пачаць работу вось з гэтай фінансавай групай, якая гэтым займалася пытаннямі развіцця ўстойлівасці універсітэту ў фінансавым плане.
Гэта б я б таксама пачынаў недзе ад Новага года. І таму ад вас зараз чакаю, ну, таксама самого значення, ці будете вы в гэтым прымаць удзел, і калі будете, ну, таксама неяк пазначайце гэта сваё жаданне, пішыце мне, там, ну, неяк адзначайцеся, што вы гатовы прыняць удзел у групе. Каб я таксама разумеў, ці ёсць у нас насамрэч гэтая група, ці гэта ўсё фактычна нелетуцініста. Ну і нарэшце трэцяе пытанне, калі большасць супольнасці лічыць, што варта нам пачаць такі змястоўны семінар все ж таки з пытанняў звароту назад да разумення нашай ідэі універсітэта, да таго, чым адрозніваецца, напрыклад, разуменне універсітэта, прынамсі метадолагаў і філосафаў, наколькі яно у нас тут такая пазіцыя паўстала, то, калі ласка, калі гэтая прапанова застаецца, тады я ее могу мець в якасці будучага плана. І я хочу зразумець, яна ёсць, ці гэта пазіцыя аднаго-двух чалавек. В чем вопрос? Пытанне, пытанне, хто за тое, каб гэта выносіць на універсітэцкі семінар, ну, рабіць гэтыя першасныя тэмы для вырашэння. Я не буду поднимать руку, а то как-то... Вам это советские часы не дают покоя, коллеги? Ну, просто неприлично на университетском семинаре голосовать, поэтому по моим представлениям. Я еще раз скажу, кто не дочуў, что есть прапанова зрабіць першаснай, ну, акрамя гэтай тэхнічнай зімовай канферэнцыі, першаснай тэмай для універсітэцкага семінара, гэта зварот да ідэі універсітэта і яе разумення з пункту гледжання метадолага, ну, прынамсі Мацкевіча, Вадалажскай, магчыма, проста яшчэ, і нейкай такой магчымай альтэрнатывы, якую прапануюць, ну, в дадзеным выпадку я, якую не задавал. Фиксировала на людях, да. Ну, как так обозначить? Хто за такую прапанову, ці адваротная прапанова, гэта пачынаць ізноў-такі з абмеркавання нейкіх агульных пытанняў, якія я казаў там. Есть агульныя пытанні фактычна з кожнай сферы. Можна пачынаць з пытанняў канцэпцыі адукацыі, звароту да таго, што ў нас было напрацавана, ці там з агульных пытанняў фінансавання, вырашэння таго, што я казаў, пытанне, ці можам, ці не можам мы браць плату за навучанне. Ну, два тут, прынамсі, шляха магістральных. Альбо пачынаецца са звароту да ідэі універсітэта, альбо пачынаць з гэтых практычных пытанняў для тых накірункаў, якія я адзначу. Таму, давайте так, хто за гэты... Ну, скоро нет. Павел, вот такие вопросы голосования не решаются. Ну, если ты хочешь занять позицию управления, то надо сначала анализ управляющего объекта провести, а только потом рассматривать, ну, как бы, куда рулить. И вот эти вот семинары, они как бы про то сделать, ну, как раз анализ, где мы сейчас. И вот говорить, давайте мы сначала порулим, а потом разберемся, где мы сейчас, как-то глуповато, извини за грубость. Ну, то есть и голосованием решается это тоже как-то странно. Ну, а як я ще можу рішати? Я можу рішати тільки праз людей, які будуть удзельнічаць в адных ці ў іншых формах. І калі яны галасуюць за нейкую форму, я могу быць прынамсі упэўнены, што іх гэтая форма цікавіць, і яны ў гэтым больш дакладна прымуць удзел. А як я яшчэ інакш могу гэта зразумець? Не, ну я вот это пропановал, я лечу, что это, ну, это згодно. Андрей пропановал. Кто за пропанову Андрея? Вот Оксана. Таня, в принципе, сказала, что она может выкласти свою... Еще можно использовать. Некая критичная масса начинает. Так, ну, 4 человека за подтримку, остальные подтримливаются там. Павел, ну смотрите, вы кого считаете? Вот здесь могли оказаться все 70 человек, которые читали эту рассылку и пришли посмотреть на обещанный Макыч, например, ну, в смысле, условно. Но вы их тогда тоже считали поштучно, кто имеет право. Ну, в смысле, это сложно очень определить, в смысле. Ну, слушайте, я предполагаю, что это простой вопрос. Да, вы будете работать или Вы нет? можете, да, спробовать отказать на питание вельми просто. Я зараз не пытаюсь з гэтага зрабіць нейкія вялікія сацыялагічныя высновы ці...
Вы пришли сюда зачем-то. Он спрашивает, вы собираетесь в следующий раз прийти вот по такой-то теме? По такой-то теме, по такой-то теме. И скажи да или нет, все. Еще есть не знают. Ну, не знаю, тоже есть, но это нет. Ни туда, ни сюда. В принципе. Ну, в смысле, для Павла, потому что непонятно. Вариант вернуться к основанию выглядит. Конечно, с основанием. Надо вернуться к Да. основанию. Все, академия, основание. Да здравствует консервативная революция. Все, дякую. Добре, тоді наступне університетське семінар на дату у нас буде присвячені однакуванню питання зимової конференції ведучих.